Тест. Так, я табануўся, праверыў гук. Выглядае нормально. Добра. Добрый вечар. Добрый вечар, сёння пятніца. Сёння пятнічны стрым. Мы будзем гуляць сёння у Rim Total War. Гэта арыгінал яе выйшаў у 2004 годзе. Гэта трэцяя частка ў серыі Total War'аў увогуле. І першая частка Рыма. Пра Рым ёсць две часткі Rim Total War. Гэта запусціла, насамрэч, канкрэтна Rim Total War запусціла такое, сфармавала серыю на будучыню, на бліжэйшыя 20 год. Серыя выходзіць усё яшчэ і выходзіць даволі рэгулярна, прыкладна кожны год-два. Таму у яе шмат частак у розных перыядах, пра рознае распавядаюць, але ў яе ёсць трошкі свае асабістасці. Яна не вельмі падобная стратэгія на ўсе астатнія, яна сфармавала такую вось помесь жанраў РТС і пакрокавых стратэгій. Вітаю, Рыганка. Вітаю, Рыгана. Рэтра-пятнічка. У нас яна не зусім рэтра у звычайным сэнсе, бо я буду гуляць у рэмастар. Я гуляў арыгінал і гуляў яго да галеры, гіганцкую колькасць гадзін проста я прагуляў у Rim Total War. Я тады вельмі шмат тады думаў пра рымскую імперыю, сёння толькі на некалькі гадзін будзем думаць. Вось, будзем гуляць у рэмастарную версію, бо нешта не вельмі я зразумеў, у мяне неяк з памылкамі пачала запускацца старая версія, ды і цікава было рэмастар паглядзець. Таму ўсё ж такі вырашыў, што няхай рэмастар будзе, для мяне новыя механікі будуць. Фальшывая рэтра-пятнічка. Ну, падманка. Вось, глобальная стратэгія. Так, спрабаваў гуляць у дэмку арыгінала, не зразумеў тады яе малым. Яна складаная, адносна складаная. Яна мне добра зайшла, таму што я тады пагуляўся ўжо ў поўны набор РТС стратэгій, ужо быў знаём з цывілізацыяй, і ў мяне галава выбухнула, калі я зразумеў, што можна было адразу ўпіхнуць дзве гульні ў адну, ды яшчэ на рымскую імперыю, якая мяне тады цікавіла. Вось. І так я не павітаўся. Вітаю Хедхампер, вітаю Сэнвел. Вітаночкі. Будзем пачынаць. Кампанія доўгая. Гэта вельмі доўгая гульня, вельмі павольная, таму як бы тут сэнсу спяшацца няма, тым больш, што зараз яшчэ я буду трошкі узгадваць, разбірацца. Так? Імперія... Так, кампанію будзем. Бярем кампанію. Нам на выбар дадуць толькі ў пачатку. Так, яно не рэкамендую браць іншыя тыпы ўвогуле. Ну і мы абярем нешта з трох дамоў рымскіх. Усё роўна не паспеем. Не, кампанію прайсці я не ведаю. Я прайшоў 3 кампаніі за ўсе 3 дамы раней. Калі прайсці за любую кампанію, тады яшчэ ў арыгінале цябе нават не паказвалася. Я тады не ведаў, што іншыя фракцыі адчыняюцца. Я калі прайшоў за Юліяў, так, за дом Юліяў, я тады мне чыніліся ўсе астатнія, і я чмурэў, што ў гэтай гульні можна насамрэч было гуляць за любую, замаць за любую фракцыю. Вось. Іх насамрэч даволі шмат. Мы будзем гуляць ўсё ж такі за Рым. Яна ўсё ж такі Rim Total War. І калі шчыра, прапрацаваны больш за ўсё Рым. Як мінімум, так было ў арыгінале 2004 года. Астатнія фракцыі, меюць нейкія свае асаблівасці, але не настолькі яны прапрацаваныя глыбока і не настолькі далёка па тэхналогіях ідуць. Вось, туторыял я пакінуў. Рэкамендацыя няхай ўсё падказвае. Складанасць кампаніі сярэдняя, складанасць боек сярэдняя. Вітаю, Хэпіёда. Падлумачу, чаму менавіта за гэту гульню аддаваў дайсікі. Я памятаю, дзесьці ў 2006 у мяне з'явіўся камп'ютар, і гэта была моя першая гульня, у якую тады заліпаў гадзінамі. Быў захапленне ад стрэлавай графікі, музыкальнага суправаджэння, нават шрыфтоў. Вельмі атмасферная гульня, якая не так і застарэла. Мы зараз будзем гуляць у рэмастары, я ўжо трошкі падводачку рабіў. Я гуляў да галеры ў Rim Total War. Я гіганцкую колькасць гадзін, я проста спецыяльна для Хэпіёда паўтару. Гіганцкую колькасць гадзін я правёў у Rim Total War. Я тады ўжо пагуляў у Warcraft'ы, я тады ўжо пагуляў у цывілізацыі. Я ўжо пагуляў тады у Tiberium Wars, забыўся, Command & Conquer. Я быў знаём з РТСамі, я быў знаём з пакрокавымі стратэгіямі. Але нават уже маючы гэты досвед, я ўсё роўна вельмі здзівіўся, калі пабачыў. Я не думаў, што гэта можна сумясціць, але можна сумясціць і настолькі файна. Тым больш, што тут ёсць такія ачмурэнныя рэчы, які на 2004 год яны проста выбухала галава. Гэта я пакажу. Гэта насамрэч фішка засталася ва ўсіх Total War да самага канца, яны зараз нават актуальна. Але гэта вельмі крута. Аркадныя бойкі не, калі ласка. Рэалістычнае кіраванне.
Патрэбны губернатар, каб кантраляваць паселішчам. Гэтага я нешта не памятаю. Так. Не, гэта мае сэнс, по-моему, было такое. Няма ліміта на бойку. Давайте няхай не будзе ліміт на бойкі па часе. Ісці за персонажамі. Ну, няхай. Кароткая кампанія, не, дзякую вялікі. Агульная цель кампаніі захапіць 50, кантраляваць 50 правінцый і стаць кіраўніком Рыма. Калі мы гуляем за любы дом, мы будзем гуляць за дом Юрыяў, бо чырвоненькія, і я за іх тады і гуляў. Яны супадаюць з маім уяўленнем таго, які павінен быць Рым. Я магу не мець рацыі, але гуляў я тады прайшоў за ўсе 3 дамы, прайшоў за Егіпет, таксама прайшоў кампанію, прайшоў за Карфаген і спрабаваў за ўсе амаль варыянты і за Скіфію, і за Нумідію, і Арменію. Вось, і там, што бы там не было, загалаў нават змагаўся супраць рымлян, не атрымалася перамагчы, але ўтрымаў тэрыторыю. Кот Юлій, вось. Дом Юліяў, каты Юліі, паехалі. Так. Рэкамендацыі. Кожны раз будуць рэкамендацыі, кожны раз, калі мы сустрэнемся з чымсьці новым. Гэта тут нешта новых, яшчэ механік трошкі накруцілі ў рэмастары, але не шмат. То бок дадалі там яшчэ аднаго гандляра як асабістага персонажа. Гэта не вельмі важна для тых, хто не ведае. Для тых, хто ведае, вось такая там накручана нешта. Глобальна нічога не змянілася. Так. Патрэбна ли туторыял нам праходзіць? Ну, няхай будзе. Няхай пройдзем туторыял. Did you think I'd be out here on the frontier without good reason? Yes, Rome needs a strong frontier. No, Rome doesn't need unwashed barbarians at her gates. So, that's why I'm here, the leader of the Julii, to bring Roman order to stinking Gauls. Revenge? That'd be good too. This war against the Gauls won't last long. And when it's done, I've got plans. This is all about power. Power in Rome. Going down that road means dealing with all my rivals. The Senate, the Greeks, those Carthaginian elephant riders, the Scipii and the Brutii families too. After all, the man who controls Rome rules the world. And one day, I will be emperor. Шчыра, канкрэтна ён імператарам у нас не стане, таму што ён састарэе і памрэ проста са старасці. Вось. Кампанія расцягнутая вельмі ў часе, таму у нас будуць цэлыя пакаленні лідараў, у нас шмат чаго адбудзецца. 270 гадоў да нашай эры мы пачынаць будзем літаральна Рым і пару вёсачак паблізу і ўсё. Ужо ёсць, скажем так, Рым ужо заснаваўся, ужо ёсць нейкая структура, у іх ёсць сенат, ёсць дамы, але не настолькі гіганцкая, яна яшчэ не імперыя. Ну, увогуле да імперыі, як бы, скажем так, тэхнічна мы як бы скончваем гульню. Пачынаем мы з сената і дэмакраты, а скончваем мы імперыі. Вось. Наконт фалангі, грэкі з фалангай, так, гэта праблема, але зноў жа яны абыходзяцца. Ну, і калі ты гуляеш калі ты за іх гуляеш, яны супермоцныя, таму што камп'ютар не ведае, як з імі працаваць. А калі гуляеш супраць камп'ютара, яны вельмі доўга перастрайваюцца, каб абараніцца з тылу. Вось, і вы можаце атакаваць іх ззаду асабістасці, калі вы можаце зайсці ўзад ім гэтым самым нейкім юнітамі, напрыклад, мечнікамі нейкімі, ім тады кабзда. Вось. Так. Данная якасная. Так. Эканоміка наша ўсё. Мы не будзем шукаць ваўчыцу. Ваўчыцу ўжо знайшлі, ўсё ў парадку. Вось, добра. Нам туторыял ідзе. Памер UI, спісачкі ўнізе, добра. Адправіць агента. Я думаю, я натыкаю ўсё. Там адправіць, добра. Эндеры, вось гэта новая механіка. Ладно, халера з ім, я зноў жа, мне не хочацца разбірацца ва ўсім. Оверлей. Я думаю, я натыкаю.
як звичайно. Все в порядку. Ось, ми нікуди не спішаємося, правильно? Welcome to Total War, Rome Remastered. I Мгм. am Victoria, your advisor. I will Дякую, be... Еріке. This is Rome, the eternal Вось ён city Рим, of the ім seven мы не hills, кіруем. Калі home што. of the Senate, Каб ім and the кіраваць, people гэта адна of з Rome. мэтаў нашай кампаніі. Толькі As Сенат yet, гэта there is моцная no арганізацыя. empire, Плюс калі мы just the нападзем на Senate Сенат, and a few то great у families прынцыпе мы such as і yours супраць vying двух for другіх дамоў power. будзем супрацьстаяць. Таму гэта не наш варыянт. І ўвогуле гэта можна не You займацца. play Ну, as a толькі ў канцы самым. Julii, one of Rome's most important families. You only have two settlements, Arretium and Ariminum, and one army under your command. Your goal is to assist the This is the Ладно. area around Rome. Зараз Parts of the ми map are obscured by пройдемо the вже fog of туторіал. war and shrouded in darkness. To get могу more сам робити, information ні? on any object on the map, hover the Давайте. mouse cursor over it. The Senate has given you a mission. Capture Segesta, a village under rebel control. Complete this mission, and the Senate will reward you. This is the first step towards on the campaign map. Я зараз спеціально Armies are прокрикиваю, represented by their потім я general. ліпі сам потлумачу. This is Flavius Julius. А, у мене навіть нема вибору. Карацей, To нам Сенат attack or прислав, lay зараз siege гэта to частка a туторіала. settlement, А select ад Сената an прыйшло army by патрабаванне. clicking on it. Трэба Then падавіць order an паўстанне. attack by Гэтай right-clicking вёскай on the кіруюць target. паўстанцы. Іх мы і захопім. Attack Segesta with the highlighted army. І пайшоў наша армія накіравалася ў гэты паселішча, там вёску невялічкую. Да рэформы і легіёнаў рымскіх яшчэ далёка. Мы яшчэ з арміяй, якая створана з эліт самых багатых людзей, тых, хто могуць набыць зброю. A village like Segesta has no defenses, so you can attack immediately. Select the highlighted button to assault Segesta. Так. Я зараз просто чатку читав. This is the battle deployment panel. Паехалі. Потім розберемося. У гульні шмат чаго, але насамрэч спачатку яна можа падацца планы, але калі адзін Total War у адным Total War разабрацца, можна ўжо разабрацца адразу амаль ва ўсіх Total War. Await my orders! Вось тут атрымліваецца, у гульні Of ёсць agent. дзве механікі. I am Marcus, Зараз троху Centurion, да бойкі. and trusted Дайце мне момант. А то паведамленне. military advisor to the House of Julii. Я магу спыніцца, калі ласка. На паузу гульню. Так. The Вось panel яно. top right lists controls for На паузу panning, паставіў. rotating, Але якая справа? elevating, А, and tilting Як the camera. працуе гульня? Мы зараз у мясцовасці, якая як бы згенеравана на аснове таго, дзе мы знаходзіліся на базе, ну, на агульнай мапе. То бок, гэта было паселішча, невялічкая вёска, як я казаў, недалёка каля ўзбярэжжа. Мы прыйшлі вось адтуль, міма гары абышлі і прыйшлі да гэтай вёскі, так? Сюды вяла дарога. Што цікава, дарогі я тут не бачу. Ну ладно. Дарогі, можа, не пабудаваныя яшчэ тут у гэтым рэгіёне. Вось. Атрымліваецца, што як бы гульня адначасова сумяшчае два элементы. І вось гэта больш всего бухала ў галаве, тое, што у нас ёсць адначасова пакрокавая глобальная стратэгія, у якой мы сядзім там, будуем арміі, нешта дамаўляемся, дыпламатыяй займаемся, літаральна цывілізацыя, так? Але калі наступае момант бойкі, то у нас літаральна кожны нахрен юніт са сваімі, ну, яны трошкі нават, ну ладно, вось, бачыце, нават адрозніваюцца. Яны і ў арыгінале, ну, не настолькі падрабязныя, вядома, былі, але трошкі мадэлькі іх адрозніваліся. Зараз мы гуляем у рэмастар, там яны такія ўсе падрабязненькія, насамрэч, ну, там, амаль нічым не адрозніваліся. Вось. Але у нас ёсць войска. У нас можа быць генерал, які можа падрыхтаваць гэтае войска. Яны не трымаюць роўны радок, яны не з'яўляюцца нейкі там асабістым юнітам. Мы кіруем адразу цэлымі атрадамі. І атрадаў усяго 4 плюс атрад з генералам і конніцай, якія тут увогуле коннікі розных каляроў. Вось. Ачмурэць само па сабе як ідэя, і вось з гэтым як бы я вам у прынцыпе весь канцэпт Total War расказаў. Калі ўжо далей у дэталі лезці, гэта насамрэч па-рознаму эканоміка трошкі пабудавана ў розных частак навокал розных дэталяў, пабудаваны трошкі па-рознаму, ну, баланс сілаў, але глобальна у нас усё захоўваецца. Так, я там квест павінен выканаць? Я не абавязаны гэта выконаць.
Не обязан. Зараз. Виконую туторіал. Яны уже выстраиваются, там збираються The на меня unit нападать. card bar at the bottom of the screen shows your units. The cards Мне update throughout залучена battle to еще show большая each частка. unit's current orders and status. To issue commands, first select a unit. Start А with your ё-моё. spearmen, the Что им тут triarii. додавали? А, это их по типу статус. Right-click to move your triarii to the highlighted Одразу, location. одразу They подробязность. will protect У your юнітів other infantry есть units не from тільки enemy. Use the здоров'я, controls не at тільки їх top right to кількість, speed up, як, наприклад, тут slow же в down, героях or просто pause кількість the battle. впливає. Є ще й мораль. Юніт, який буде знаходитися у небезпеці, ён будзе дзейнічаць по-рознаму. І гэта рэальны сімулятор, ну такі ваенны сімулятор у гэтым сэнсе. То бок юніты, якія ты можаш не перамагчы армію колькасцю, ну, не забіць іх усіх. Ты можаш зламаць іх Now мораль. move your light І гэта infantry. нават важней, The чым Hastati are просто capable збіваць. melee fighters, but vulnerable to cavalry. Кентавру, і мы Protect засёт them, добрая мораль. place Вось. them behind your triarii. Так, перасунем їх наперед. Робимо Move те, your що Hastati to говорив. the highlighted location. Гэта мне цікава, што яно там удакладняе, таму што я гэтую механіку... Усе гэтыя параметры былі проста ў іншым месцы у старой версіі. У мяне зараз танні ёсць. Ну ладно. Таксама? Добра. Нехай. Зараз мне дадуць час туторыал увесь прайсці. To protect your archers from cavalry charges and melee combat, place them behind the Hastati. Move your archers to the highlighted location. Так. Тріарії. Тріарія гэта самыя досведчаныя юніты. Тріаріям ты становішся, гэта не проста капейшчыкі. Так, гэта не проста узброены дзіды. Тріарії гэта насамрэч самая эліта імперскага, ну, этой рымскай арміі ў тыя гады. Move your Гэта general and самыя his ветэраны, bodyguard unit скажем to так, the і вось яны ў highlighted нас у першых location радах on the стаяць. flank. У іх самая лепшая зброя, таму што яны хутчэй за ўсё сыны нейкіх багатых сямей. Не ўсё так проста. І такім чынам крутыя хлопцы. Move your general to the highlighted Ось, location. увогуле, так цалкам уся армія тут зараз прафесійная. Ну, мы яшчэ будзе тут насамрэч нават закрануты перыяд таго, калі была рэфармацыя арміі, калі ў армію пачалі прымаць яшчэ і сялян, скажем так. Grouping allows you to quickly command multiple units as a single force. The panel at top right gives the steps to group units. Group all your units. Усіх у групу одну. To ensure Добре. that grouped units keep their shape, lock their formation. Lock the formation. Як гэта? Ось так? Що я роблю не так? Гуня. Щоб понесу, що вони будуть. Ну. Я довго гульня думала. Я пройшов туторіал, так? Order your Нарешті. army to move closer to the settlement. А чому я не можу їх усіх вибрати? Я Move ж your спеціально для army этого by групу створив. following the instructions at top right. Ладно. Ходьте вже. Може, треба було все ж таки відмовитися від туторіала, і він мені більше перешкоджає. Ну, з іншого боку, він вчить мені усім основам. Раз time лучники has come. подрихтуються для The атаки, да? enemy has marched forth to meet us in battle. Use Yeah? your archers to soften up their spearmen. Я повинен натискати? Select Їх your нема archers, автоматичної атаки, then ладно. right-click Окей, the ви highlighted мені enemy покажете. troops to attack. Альбо це спеціально, щоб навчити мене. Ось, подрихтувалися, почали атакувати. Вядома, що ну, ніхто не буде стоять просто і давати себе застрелити, правильно? Take out the enemy archers with a cavalry charge. Таму Charging гэта should ўсё be used вельмі, sparingly. вельмі по туторіалу While it gives the enemy little зроблено. time to Ну, react, it also tires your units quickly. You may also use the зараз я не walk такой, run toggle to давайте change the поб'ємо speed їх, at і which a вони ще unit нічого нам moves. зробити не можуть. А, это... Можна почати. Угу. Я повинен керувати, ні? The enemy flank is badly exposed. A cavalry charge will make short work of them.
У прынцыпе, аснова стратэгіі. Charge the enemy. Кавалерыя вельмі хуткая і можа лёгка напасці на слабыя юніты, якія лёгка абаронены. І ў прынцыпе ідэальна атрымліваецца. Ёй можна атакаваць з фланга, бо яна хутка перасоўваецца, але яе могуць спыніць капейшчыкі. Капейчыкі пры гэтым не тое, каб ну, у бліжнім баю плюс-мінус. You can issue single commands to multiple units by no, selecting yes, their unit cards before giving an order. Deter the enemy spearmen from counterattacking your cavalry Okay. by charging them with both your infantry units. Так, мы зараз задні радок адправілі наверх, каб яны не напалі на нашу кавалерію. У прынцыпе, першая рэакцыя была бы у ворага ў тым, што каб адвесці і напасть на мою кавалерію, але яны гэтага не робяць. У гэтых хлопцаў, чаму вы не атакуеце? У іх ёсць яшчэ атака. У іх ёсць одно запасное кап'ё, каб кінуць у ворагаў, можа быць два. У рэальнасці у іх было толькі одно. Пілумы, па-моему, так яны называліся. І яны рабілі першы залп перад тым, як напасть на ворага і разбіць трошкі іх рады. Яны кідалі гэтыя коп'я, каб дзібы, у ворага, спецыяльна, каб нанесці першае пашкоджанне да таго, як яшчэ атака пачалася. Ось, таму, у прынцыпе, яны выконвалі гэтую тактыку, але зноў жа, гэта было адно дадатковае, яны не абавязкова іх выкарыстоўвалі спецыяльна для таго, каб кідаць, яны былі больш універсальнымі. У гэтай гульне яны іх толькі кідаюць. Ну, у прынцыпе, тут, як бы, мне нават туторыял не дае націскаць нічога. А можете, калі ласка, перастаць страляць, а то вы там маіх сваіх же страляце, Вось што яшчэ цікава, тут ёсць як бы friendly fire. То бок калі вы атакуеце лучнікамі, лучнікі могуць пашкодзіць сваіх жа на полі бойкі, што нахрен лагічна. Всё? Перамога? Зараз давайте праверю, ці ўсё нармальна па гуку. Па гуку нармальна выглядае. Гэта варожы генерал, стаяла групоўка. Яны стаялі, абаранялі, гэта яшчэ і захоп кропак, скажем так. У нас ёсць кропка ў цэнтры паселішча, якую мы можам перамагчы двума спосабамі захапіць гэтае паселішча. Захапіць гэтую кропку і пракантраляваць яе дастаткова доўга, альбо перамагчы варожую армію, даць ёй адступіць. У выніку як бы два варыянты. Ось, так што, ў прынцыпе, у любым выпадку можна тактычна па-рознаму паступаць. Зараз мы напалі на іх групоўку з генералам і занялі гэтую тэрыторыю. Перамога. Лавіус Юліус. Добра. Гэта наш галоўны лідар гэтай групоўкі. Вось. Самі бойкі такія спрабуюць на большы рэалізм. Глобальная же стратэгія, яна пераходзіць вось у гэты наш рэжым, у якім мы больш займаемся эканомікай. Шмат чаго можна вырашыць рэальна проста эканомікай. Чым цікава? Звычайна... Зараз я не заговорюсь. Вось. Окей, дзякую вялікі. Occupy Segesta to keep its population intact for recruitment. At this moment, it would be wise to enslave Segesta. Окей, дзякую табе вялікі. Можна, калі ласка, ось, яна зараз, нарэшце яна спынілася, проста я яе слухаць буду і яшчэ вам распавядаць. Дык вось, шмат чаго можна зрабіць тупа на эканомікі, калі не падабаюцца РТС на эканоміцы. Калі вам не падабаецца вось гэты момант real-time strategy, то бок бойкі за паселішча, бойкі ў полі, генерировать армію, вы можете выкарыстоўваць аўтабой. Гэта таксама ёсць амаль ва ўсіх частках, не, ва ўсіх увогуле частках Total War пасля гэтага. І, ў прынцыпе, вы можете гуляць як у такую больш падрабязную цывілізацыю, амаль не ўдзельнічаючы ў бойках, але як жа весела ўсё ж такі пакантраляваць армію. Тут арміі даволі падрабязна зроблены, і яны паглыблялі і змянялі гэтую формулу на працягу, шмат гадоў, так? Вось. Але ж, я скажу, Рим Total War была першая, якая, ў прынцыпе, замацавала і прадставіла, як яно будзе далей, і формула змянілася не моцна.
за ўвесь час за 20 гадоў формула засталася прыкладна той же самай. Гэта адначасова і агульная такая глобальная стратэгія, і яшчэ і у вас ёсць падрабязныя даволі бойкі з юнітамі пры вялікіх арміях. Пры гэтым вам не той, каб нязручна кіраваць, вам не патрэбна мікракантролем займацца кожнага юніта, бо кожнаму юніту патрэбна час, каб выканаць вашыя загады. Вось. У нас зараз няма выбару нават по туторыялу, што нам рабіць з гэтым паселішчам. У нас ёсць 3 выбары. Заняць паселішча, усё застаецца так, як ёсць. У рабства кінуць людзей. Нагадваю, мы у старажытным сусвеце. Усё будзе зусім не міленька наконт рабства. Тут нічога мы не зробім. Гэта частка ўвогуле жыцця і эканомікі. Вось. Мы заробім 50 дынарыяў і мы распрадкуем 450 людзей з гэтага паселішча паміж іншымі нашымі паселішчамі. Ну, то бок яны будуць рабамі ў гэты момант. Вось. Альбо знішчыць паселішча. То бок, ну, зрабіць 350 дынарыяў і перабіць 500 насельніцтва. Вось такі ў нас выбар. Зараз у нас выбара няма, толькі захапіць у рабства. Мы занялі гэтае You паселішча. have taken your first settlement and are on the path to establishing a great empire in the name of Rome. Once you control a settlement, develop it through construction, recruitment, and taxation. These are handled in the settlement overview Наконт panel. кентаўраў, да рэчы. З-за таго, Open што... Suggestor's settlement overview panel. Яна можа спакоіцца. Я зараз спецыяльна нічога не буду рабіць. Наконт кентаўраў. Мне вельмі спадабалася яшчэ, як яны зрабілі па сусвету Вархаммера Total War. Ёсць Total War па... Ну, па Вархаммеру, то бок фэнтэзійныя Total War. І там да халеры сваіх нюансаў. Там іх значна больш. То бок, калі браць іх старыя часткі, ты ж сягуны, Сёгун 2, альбо браць Рим Total War, то яны, у прынцыпе, плюс-мінус адно, там не вельмі складаныя механікі. Вы зараз тое, што мы будзем гуляць, тут не тое, каб супер шмат. Нам час ад часу з Рыма будуць прыходзіць загады, якія яны ждаюць, каб мы выканалі. Мы іх можам выканаць альбо праваліць. Рым яшчэ не паў, не, яшчэ рана, мы яшчэ нават яго не захапілі. Ось, вітаю, Цмок. Дык вось, ёсць і пакрыху за 20 год яны накруцілі механік. І адна з самых апагеяў, скажем так, гэтых механік, гэта Вархаммеры, серыя Вархаммера зараз Total War, 3 часткі нават іх ёсць, якія накручваюць яшчэ літаральна ў кожнай расы, з-за таго, што гэта фэнтэзі, у кожнай расы зусім свой геймплей. І гледзячы на тое, што формула глобальная застаецца, гэта глобальная мапа, і яшчэ бойкі реал-тайм. Я могу... Хто там говорил, дайте мне кубик, и я перегарну весь сусвет? Вось так, прикладно, у меня будзе з кубиками, так? І зламаю Рим. The overview panel details any selected settlement, усе кнопки army, залочені. agent, or admiral. Developing a settlement allows it to generate more income. Suggestor is a village, the smallest type of settlement. However, Дом its population is губернатора big enough for it to be a town. отправили. To upgrade Suggestor, build a governor's. A governor's house is a civic building. Economic buildings help generate income. They Зараз include мені навучать farms усю and гэтую mines практику, which бо знову produce ж мене goods. обмежовують. Порт побудування, Marketplaces говорить, that ладно, boost нехай trade, буде. and military buildings allow you to Я уже recruit шкодую, що я units. туторіал поставив. Infantry, cavalry, archers, and Ah. siege artillery are all recruited in different Есть. buildings. Now that development is well underway, it's time to prepare for your next conquest. Що там за співаки на фоні погрожають нам DMC? Mediolanum is a suitable Гэта target. оригинальный To саундтрек, take так it, что you will need ён your літаральна такі був у experienced 2004. army. Калі на Currently нас stationed in прилетять з Suggestor. копірайтами, ну блін, я However, буду вельми Be здивлений. sure to leave a few town watch. You are not yet able to recruit town watch units in Suggestor, but you may do so in one of your larger settlements and send them to Suggestor. Так, ёсць? Click on Arretium to open it. While you wait Я for реально the не town практикую watch to ліпі be туторіал і recruited, покажу. to view available missions, select Mediolanum, then click on the highlighted Send На Agent конта трути button. зараз, Арган, для тебе. In the Вітаю, Agents Ріс. panel, the upper section shows the skills and status of available agents. When you select an agent, the lower panel then shows a list of missions they can be Його, assigned, отправить. along with the probability of success. When you are happy with the agent and mission, press the confirm button. Ось гэта трошки з агентами Send переробили. your Ранее spy on a я mission обирал. to Mediolanum,
via the Send Agent panel. То бок зараз я браў мэту гэтага агента і толькі потым накіраваў яго, скажем так. Раней ты просто як юніта яго перасоўваў, гэта цікава. Ну, у чым праблема? Информацию собрали о паселішчы. Собрали информацию об тым, хто там ёсць у гэтым паселішчы. Ну, і доўга гэта будзе працягвацца? Дзякую вялікі. Які ж падрабязны Success is not туторыял. determined solely on the battlefield. Some of your greatest victories will be at the negotiating table. Diplomacy is conducted by diplomats. Окей. Send a diplomat to Lilybaeum to establish trading relations with the Carthaginians. The quickest way Карфагенянами to get домовиться? there is by Окей. sea. Добре. A fleet has been sent to collect Sextus Antio, one of your diplomats. Набрали. To embark him, Сели select him, на флот. and then right-click on the fleet. Fleets can transport your armies and agents around the world quickly and to places unreachable on foot. Направляем. Move Мне the літерально не fleet навіть не дають carrying кроку Sextus лево-справа Antio зробити. to the highlighted Total War location Tankion. with a fleet Некоторі медивил selected. Total War Right-click on the сьогодні coast, and просидів. all units Я у or гэтай agents конкретно on у Рим board Total will War просидів. disembark. Медивил я пропустив. Ну, я Disembark працягваю сидіти у Рим Sextus Total War, Antio коли at там the Медивил highlighted вийшов, location. він уже так уже не супер популярний був, я все ще сидів у Total War. Давай, висаджувай. Going ashore. Давай. Move Помилуйся. Sextus Antio to Lilybaeum to begin negotiations. Іди порозмовляй з Enter карфагенянами, negotiations коли ласка. with Lilybaeum. Коли ласка, мені потрібно. Давай. This is the diplomatic Смок, усё буде, я negotiations усё panel, покажу. Я where просто you не вельмі negotiate жадаю treaties. показувати гэта у It shows хуткасці. information on the two Скажем так, туторіал negotiating працює по factions, принципу their здрабі, relationship а and потім relative розберешся. military Ну, то бок strength. яны мне просто керують, що The я можу character робити, я не можу panels навіть on the обрати left нечто and right своє, ну, свої Give деньги. information about your diplomat and the character they are negotiating with. Your present aim under offer. Select trade rights and map information. They will appear on the central scroll as part of your proposed deal. You should also request map information in return, selected under request. Select the highlighted Там перший entries Total War under вішав offer мою and відеокартку, request. першу нормальну GeForce 2 MX 400. Не халери собі. Я пам'ятаю, що у мене тормозило. Ну, у мене Dying тормозило. У мене вельми повольно грала гульня. А загрузки, ось саме жорстке було загрузки на полі бою. Яны займали вельми довго, але мені все одно було пофіг, я готов був на самой низькій графіці сидіти, колупатися і чекати. А сколько юнитов? А их же можно зменшать, я зменшал. Там, ну, реально у наладах была налада повеличить, или было зменшить колькость юнитов. Я зменшал 10 в 2 раза. Ну, ось. Это вельми спрощало, ну, ось, конкретно тактичную частку. Так. А далей? Ну? Я брал. Запитать. Я пропоную. When you Нехай are вони ready, дадуть нам інформацію proposed по reason has нас. triumphed. Carthage has accepted your terms. Not all negotiations На Mass Effect will за 80 go отправляйте smoothly. 2500. Some will run through several rounds of proposal and counter-proposal, with both parties. Diplomats may also try to bribe their Dobra. negotiating partner. If you had more money at your disposal, you might have tempted Lilybaeum to switch allegiance from Carthage to the Julii. Close the diplomatic negotiations panel by clicking the highlighted button. Ну? Чому я не можу скончити? Ось, я дочекався. Все, я дочитала текст, а тільки зараз я можу You не have втиснути. done all you can in your Все, туторіал скончений. Усё, мне усё разлучилось? Не, ні халеру мені не разлучилось. Де мої там квести і інше? Конець ходу зробити. Все, зрозумів. Я сподіваюся, мені зараз повний контроль далі, і я лепей вам просто коротенько буду розказувати тих, хто не ведає серію Total War, для вас усё буде незнайомим.
Ось, тых, хто ведаюць серыю Total War, то для вас амаль нічога не будзе новага, таму што гэта Рым Total War быў першай часткай, якая рэальна замацавала, як будзе потым усе Total War'ы аднолькава. Яны аднолькава выглядаюць, калі шчыра, з большага. Ось, у нас там арміі галаў збіраюцца, калі што, на поўначы. Панцеркорпс не, і панцергенерал таксама. Я нават не чуў пра іх. Губернатор 23 годзіка, дыпламат 27 годзікаў, не халера сабе, дык яны старыя па мерках гэтага самага Рыма. У мяне прыстарэлы, можа, 30-гадовы гэты лідар фракцыі. Так. У мяне ёсць запыт ад... Я могу тебя зачыніць? Так, добра. У нас есть запыт ад нашага сената. Яны жадаюць, каб мы захапілі Медіаланум. Вось. Зараз яно пад кіраўніцтвам галаў. Мы на тэрыторыі, вось нашыя 3 паселішча, якія у нас ёсць толькі. Адна з армій зараз знаходзіцца ў новым занятым гэтым самым вось гэтай вёсачцы. Насамрэч гэта тут нават лідар нашых як жа ж яны. Лідар, зараз мозг. Лідар фракцыі нашай, ён і атакаваў гэтае паселішча, з яго арміяй мы можам накіраваць, але армію лепей сабраць памацней. Плюс паселішча можа быць незадаволеным, калі мы ўвядзем адсюль армію, правильно? У нас ёсць нейкія яшчэ лідары, якіх мы можам накіраваць туды? О, у нас ёсць. Квінціус Юліус. Хто ты такі? Ён больш па камандаванню войскаў, таму, можа быць, давайце яго і возьмем. Я возьму яго, я возьму яму ўсю армію, якая тут ёсць. Падаюся, што на нас ніхто не нападзе. Яго армію я... не, давайте пакуль у гарадах няхай пабудзе, я просто панайму больш войскаў. То у мяне якое месца больш па войскам. Астаньце можна ў цэнтры наняць. Вось, наём войскаў, баракі, тут усё гэта ёсць. Мы зараз нават будуем паралельна месца для трэніроўкі лучнікаў, і яно, вось зараз, два хады яшчэ будзе. Вось. Мы самі, гэта літаральна, глобальная стратэгія нейкая цывілізацыя, напрыклад. Мы абіраем будынкі, мы абіраем, што будаваць, пры гэта у нас 2 чаргі. Мы можам будаваць адначасова і юнітаў, папаўняць арміі. Мы можам таксама яшчэ і будаваць будынкі паралельна з гэтым. Не нешта адное, як, напрыклад, той жа цывілізацыі. Вось, гэта я вось і заняў гэты галоўны горад. Галоўны, каб у нас грошы на гэта ўсё хапала. І вось у нас грошы прыбываюць, так што ўсё добра. Добрый вечер, Мітай горы, добрый вечер. Першы не гуляў, толькі ўжо ў другі. Я вось не ведаю, чамусьці мне другі зайшоў трошкі менш, чым першы. Ось. Але зноў жа, я гуляў так шмат у першы, што можа гэта я ўжо памыляю. Ужо просто эфект качачкі. Я просто бачу, што яно першае для мяне было, таму я і зацікаўлены ў ёй. Пакроковыя пра другую сусветную, але не глобальныя, як ад Фераксісаў. Я больш на баі пакрокавыя разлічаны. Добра. Трэба будзе паглядзець. Там кампаніі ЗСУ, Германію, ЗША. Вось, калі шчыра, мне другая сусветная як сеттинг не вельмі цікавая, не супер цікавая. Агульная, то бок мне цікавыя шмат якія гістарычныя перыяды, але вось чамусьці другая сусветная мяне цікавілі толькі заўсёды тэхналогіі ў другую сусветную. Таму калі там ёсць нешта замарочвацца з тэхналогіямі, то я буду вельмі зацікаўлены. Вось, я зразумець не магу. Мы за этрускіх так, мы за этрускіх з Рымам, ці мы супраць этрускіх з Рымам? Мы... Так. Дрынос Долгус. І што мы будзем рабіць? Давайте так. У нас ад Рыма ёсць ад Сената патрабаванне. Зараз нам там еще падказваюць, што рабіць. Патрабаванне ад Сената. Місія захапіць гэта паселішча. Для гэтага нам патрэбна армія. Армію я магу ўжо сабраць з паселішчаў, якая там у іх унутры знаходзіцца. Але гэта можа не задаволіць тых, хто ў іх жыве. Яны не толькі застануцца без абароны, але яшчэ і могуць паглядзець на тое, каб... А чаму бы нам не падняць паўстанне, правильно? Таму лепей давайте, можа, наймем яшчэ трошкі ахоўнікаў у горадзе і пакрыху падрыхтуем сабе армію, якая будзе нападам займацца. Наш галоўны лідар, Флавіус Юліус, лідар нашай фракцыі, яму 47 гадоў. Вось, ён жадае стаць імператарам.
І одна ёсць праблема, тое, што сілаў на тое, каб стаць імператарам, у нас не хопіць зараз. Ні арміі, ні ніякіх рэсурсаў, таму займацца гэтым мы нават шчыра не будзем, мы за стрым не паспеем. Так, я думаю яшчэ. У гэтым новым паселішчы, якое мы захапілі, там літаральна ні халеры няма. Вось, вы бачылі, мы захапілі там 4 дамы, літаральна. Я магу, дарэчы, раней была магчымасць дэталі паселішча, і можна было перайсці ў рэжым прагляда гэтага паселішча. Я магу нешта? Так. Не. Паселішча. Блін, я реально зацікаўлены паглядзець, як яно выглядае. Не? Не, нешта не працуе. Ну і ладно. У новым паселішчы, якое мы захапілі, мы можам яшчэ пабудаваць чагосьці карыснага. Давайте дарогі там пабудуем. Там літаральна мы прыехалі скрозь нічога. Мы праехалі па лесу там, каб прыехаць туды. Давайте лепей дарогу туды пракладзем, хоць будзем нармальна карыстацца. Дарэчы, рымляне ж яны будавалі дарогі не проста таму, што яны такія ашмурэць інжынеры былі. Дарогі былі ім патрэбны літаральна для таго, каб перасоўваць армію. З іх памерамі тэрыторый яны вельмі добра працавалі над сваім. Гэта была, скажем так, выключна ваенная прылада. Дарогі просто так пашчасціла, што імі яшчэ іншыя людзі маглі карыстацца. Так што так вось супала. Традыцыя будаваць дарогі. Так? Яны выкарыстоўвалі іх для захопу, то бок яны вельмі былі агрэсіўнымі хлопцамі. Ну, уже арміі тут ніякай няма, сэнсу нет. У нас ёсць нескончаныя хады яшчэ да нашых агентаў. Так. Наняць юнітаў. Правіць агента, не. Мы дамовіліся з карфагенянамі на гандаль. Наш дыпламат можа, у прынцыпе, пайсці з галамі дамаўляцца, ну, шчыра не вельмі у нас трымаецца. Я памятаю, як я шмат разоў спрабаваў дамовіцца з галамі, але яны супраць мяне ўсё роўна на мяне нападалі. Я спрабаваў з імі неяк сябраваць і нават дамовы рабіць, але гэта, ну, ў 2005 годзе. Вось, я спрабаваў гэта рабіць. Зараз я гэта рабіць не буду, бо тады яны заўсёды мяне падманвалі і нападалі, здраджвалі мяне. Любое пагадненне, нават выгаднае, супервыгаднае для іх, яны ўсё роўна пракідвалі мяне з ім, таму нахрен яны ідуць. Вось. Магчымасць пашпацыраваць па гораду была, падаецца, ва ўласцівасцях паселішча. Ну вось я не бачу зараз вось дэталі паселішча, колькі грошай па яму будзе, але я жадаю канкрэтна, была магчымасць проста паглядзець літаральна, ну, камеры па гораду палётаць. Я тут не бачу гэтага зараз. Так, агульная мапа, гэта не тое. Не, дарогі-то ўсе будавалі. Просто рымляне, скажем так, былі знакаміты сваімі якасцю сваіх дарог, таму я гавару пра тое, што ў першую чаргу гэта была ваенная прылада для іх. І раму яны іх пракідвалі нават туды, дзе падавалася бы, ну, яны ж рэальна сетку дарог сваіх праклалі вельмі далёка. Яна, ну, потым ужо ўсё яшчэ кавалкі тых дарог паўсюль, проста па ўсёй Еўропе ёсць. Ось. Дарэчы, у гладыатары жва на першых кадрах людзі сядзяць. Па тыпу гладыатары 2, зразумеў. На першых кадрах людзі сядзяць сярод гарбузоў. Я нічога, што гарбузы прывезлі іспанцы ў 16 стагоддзі. Ну, блін, такога да халера, насамрэч. Вось, насамрэч, калі падумаць, шмат якой ежы, якую мы выкарыстоўваем, яна ўвогуле вельмі позна з'явілася. Яна не можа быць супер старажытнай, таму што яна з'явілася толькі нядаўна ў нас. З галам не дамовішся, у іх там Астерикс і Аберикс. Я літаральна, я ў 2005-м, я быў вялікім, мне вельмі падабаецца Астерикс і Аберикс, і мне не вельмі не падабалася, што я гуляю за рымлян, і я не магу дамовіцца з галамі, таму што я жадаў, каб мы былі сябрамі. Ну вось я жадаў гэтага стратэгіі, я рэальна спрабаваў з імі дамовіцца, пасябраваць, але ж, ну, гульня зроблена так, што яны, канкрэтна вось галы, яны не будуць нават захоп іх яны будуць нападаць, калі іх армію ўсе разбіць, і яны нават будуць у невялічкай колькасці, яны ўсё роўна будуць паводзіць сябе агрэсіўна. Так у іх у штучным інтэлекце іх закладзена, яны будуць агрэсіўныя тут. Таму выбару не застаецца, мне прыйдзецца ваяваць з галамі. Я ўжо гэта ведаю, таму, на жаль, з Астериксам і Абериксам мы не пасябруем.
Я не буду красці іх сакрэцароўных зелей, усё будзе ў парадку. Давайте канец хода можа. У мяне ёсць гэты шпіён. Дарэчы, наконт атруты. Гэта ўвогуле чмурана зроблена ў Сёгуне 2 Total War, што можна атруціць, і там нават невялічкія ролікі паказваюцца. У нас ёсць агент зараз у гэтым паселішчы. Мы можам гэтае паселішча трошкі... Ён проста шпіён, ён не наёмны забойца. Ён будзе разведваць тэрыторыю. Тут можна наймаць наёмных забойцаў, якія будуць рэальна пазбаўляцца ад тых, хто вам не падабаецца. Вельмі ёсць такія прыкалдасныя моманты. Так, я магу нешта за яго? Ці? Так. А я конкретно не агента зараз, а само паселішча. У меня есть нейкія дзеянні, якія я могу выканаць? Я просто не памятаю, як... Вось дзеянне агента. Угу. Локацыя. Ёма, яны нейкія незручныя зрабілі гэты ў рэмастары. Раней была пра вельмі простая і зразумелая. Сенат, лідер фракцыі. Мне просто цікава, вось, у мяне ёсць агент. Я жадаю, каб ён зрабіў нешта з гэтым горадам. Энд-агент. Не? Як я павінен... Раней просто вось бярэш агента, націскаеш на яго, ціскаеш правай кнопкай, і ён робіць нешта для цябе. Плюс яшчэ можа час часу выконваць іншыя дзеянні. Вось да гэтага хлопцаў можам прыслаць агента. Давайте вось гэтага агента дашлем. Так. А тады нейкі скрипт, пэўна, быў у той гульні. Я памятаю гэту неабаснаваную варожасць таксама, як бах усё адно. Так, нешта такое было. І я зараз нават не буду спрабаваць з ім пасябравацца, бо, гавару, гэта ўжо... Да и что такое? Ну, он будет ходить альбо не? Ну ладно, холера, конец хода. Туториал. Что, новины? Не, это не то. Оверлей увогуле включился. Так, добро. Ассасин Териксов наймать. Угу. Ассасин трошки позднее будет. Так. Джеймсус Бонтус. ДНД матч у Twitch комьюнити. Мета Ігор, гэта складана. Тым больш, што і, давай так. Гэта вельмі складана арганізаваць, на мой погляд. Я не вельмі люблю арганізоўваць, бо і так купае тым, што я арганізоўваю зараз. Так. Вось. Але няхай будзе. Я не буду поінты за гэта здамаць. Паглядзі... я не ўпэўнены. Я не ўпэўнены, што я ожидаю гэта рабіць. Я не упомню, что я созрел для этого. Так, ладно, холера з ім. Я не зразумеў, як агенты працуюць. Вось ты, напрыклад. Цябе даслаць, дамовіцца. З галамі мы не дамовімся, зноў жа таму, што яны проста будуць суперагрэсіўнымі. Холера, пропускаем ход. Потым на рулетке гэта трапіць. Гэта будзе адзін з тых, дарэчы, на контррулеткі. Для тых, хто прапусціў. Была ідэя, у нас ёсць спіс лідараў, ён даволі велізарны, ён рэальна здаравенны. Так? І... вось што мне нагадалі. Я нешта скочу паміж рэчамі, якія я жадаю зрабіць. Я зараз вярну пункты за бан вулчары, бо баніць нікога не буду. Посмяяліся і хопіць. Каб было гэта зрабіць яшчэ ў папярэдні раз. Вось, дайся багеме бачу, на Рим Total War учора было, на бан вулчары, РВДак, я табе верну назад. Отправиліся назад? Вось, отправиліся назад балы. Вось, прапаную перакласці дайсы з ДСТ. ДСТ, што гэта такое? Донса Together з Орыганай. Гэта складаней. Так. Будзе час саспець, пакуль назбіраем. Можа быць. Я не ўпэўнены. За мной жадае Галы жадаю дамовіцца са мной на гандаль.
на права гандлю. Давайте дамовімся. Thanks. Чаму бы не? Яны даслалі свайго. Яны ўсё роўна парушыць гэтую прапанову. Атрад паўстанцаў ушоў. На нашай тэрыторыі да халеры паўстанцаў. Добра, ладно. Зараз разбярэмся. Дык вось, наконт рулеткі. Рулетка такая ідэя. Яна нават ужо зробленая. Адзінае, я не ўпэўнены, у які момант яе запускаць, як, якім пэўны момант вырашаць. Карацей, думка такая. Час ад часу я буду запускаць рулетку на нейкіх пэўных стрымах, каб вырашыць, во што я буду гуляць, напрыклад, на наступным тыдню. Так? І гэта будзе паўнавартасны стрым па гульне, якая насамрэч са спіса лідараў, на тую, якую галасавалі ўжо. Але з гэтай гульня, якая выпадзе, такая і выпадзе. Пры гэтым гульні, на якіх нагаласавалі больш, у іх большая верагоднасць перамагчы. Просто роўна настолькі, наколькі ёсць. У выніку атрымліваецца, нават гульня са 100 пунктамі яна можа перамагчы. Нават яна. Просто верагоднасць яе будзе нізкаватая. Чым менш гульн будзе ў спісе, тым прасцей, як будзе гэта ўсё размяжоўвацца. Вось. Я жадаю гэта зрабіць на наступным тыдню, таму што ў нас амаль скончыўся Legacy of Kain Defiance. І думаю, зрабіць гэта можна, калі б мы скончылі Defiance учора, то можа быць я нават і сёння бы запусціў рулетку, мы бы вызначылі, во што я пагуляю на наступным тыдню, хутчэй за ўсё там панядзелак, аўторак. Але з-за таго, што ён яшчэ працягваецца, я не ведаю, колькі там яго. І вырашым ужо ў працэсе. Хутчэй за ўсё я ў панядзелак, і калі ў панядзелак мы скончым Defiance, я ў канцы стрыма запушчу гэтую рулетку. Вось. Я думаў просто ў першы раз даць сабе часу падрыхтавацца, выходныя, напрыклад, каб калі там выпадзе нешта з гуляны, з якім могуць быць тэхнічныя праблемы, то каб мне быў хоць нейкі час падрыхтавацца. Вось, будзе дадатковая рулетка з падпісчыкамі, якія актыўнічаюць у чаце. Рэдка трапіць, таму бан-рулетка такая. А чаму рэнна? Так. Добра. У нас ёсць ворагі? Гэта ж паўстанцы. А чаму яны мне не адзначаны? Бачыце? Тут ёсць групоўка паўстанцаў. Hermes of Ariminum. Добра. Давайте збярэм армію з горада. Тут, у прынцыпе, можна... Тут шмат ахоўнікаў проста гарадскіх. Хастанці, у асноўным, у нас тут толькі ёсць. І трошкі лёгкай пехоты з гарадской аховы. Так, мы не ведаем, колькі іх там. Мы не ведаем, рэальна, мы просто не ведаем памер арміі. Усім? 0 з 20. Цікава. Это у нас недахоп разведкі нашай, альбо што? Мне падавалася, раней хоць нейкая інфармацыя давалась. Ну ладно, давайте правім гэтую армію. Не могу. Таму што? Хто такія? Гэта гандляр, блин. Я думаў напасть на яго, потому што я думаў, што гэта армія. Але гэта не армія. Ну і добра. Давайте будаваць. Тут у нас ёсць... Гэты горад амаль недабудаваны. Арімінум, ён пусты даволі. Можна пабудаваць сцены. Это добра. Баракі. Канюшні. І дарогі яшчэ палепшых. Што цікава, у будынкаў шмат узроўняў. Так, я магу гэта неяк паказаць вам. Прадэманстраваць. Альбо гэта не дазволіць мне. Блин, было бы добра, калі было візуальнае нейкае адлюстраванне. О, дрэва. Дрэва тэхналогій. Так? Тут рэальна ёсць гарады паляпшаюцца. У іх ёсць розныя ўзроўні таго, што адчыняецца. У залежнасці таго, які ўзровень горада можна будаваць больш і больш. І ў выніку там яшчэ ёсць нейкія рэформы, якія проста з цягам часу даюць вам усяго больш і больш. Ось, вельмі шмат чаго мелкага цікавага. Насельніцтва вельмі ўплывае на тое, як далёка мы можам развівацца. То бок горад павінен расці сам па сабе. Гандляры забіць. Цішэй. Нам яшчэ не спатрэбіцца. Давайте ў гэты горад пакуль палепшым фермы іх. Яны няхай гэтым займаюцца. Гандляр, там больш будзе грошай ад яго. Таксама няхай гэтым займаюцца. Будзе гандлёвы горад такі, порт. Дарэчы, наконт порт. Я ведаю, з кім дамовіцца яшчэ, каб грошку зарабіць.
Агент, Noble калі ласка. master? Чаму ты не You можаш are рухацца? mistaken, sir. Я не разумею. Неяк стало складана. Ну, ты абраны, так? Awaiting your command. А чаму я не You магу are рухацца ім? mistaken, sir. Noble master? Што я павінен зрабіць? Чаму мне заблакавана? Yes. I cannot do. You are mistaken, sir. Будаўніцтва. Браузер. Мне падаецца, туторыял я зламаў тут з-за таго, што я не з туторыялом дрэнна парабіў, таму што, глядзіце, я не магу нічога рабіць. Куды я магу даслаць яго? Давайте перамовы. Я адправіў яго на перамову, я нічога не жадаю рабіць. Так, паспяховая місія Сената, гэта было добра. Мы выканалі. Тут у нас што? Самыя багатыя фракцыі. Дыпламатычная інфармацыя. Фракцыі нейкія ў вайну уступілі. Мы самыя багатыя ўвогуле, віншуй нас. Мы дасягнулі гэта нашай цяжкай працай. Розныя справаздачы. Але з імі, што там ад Сената яшчэ? Ну, 9, блін, хадоў. Эх, трэба армію збіраць. Нельга чакаць, трэба армію збіраць. Я возьму, вось адсюль. У нас ёсць пчэлы, які, ў прынцыпе, неблагі генерал будзе. Я яго прыйду ім сюды. Чаму я не могу хадзіць? Што за халера? Я, можа, зламаў рэальна туторыял неяк? Я не могу хадзіць ні военным юнітам. Что за херня? Я могу только наймать войски. А? Давайте-ка я паспрабую отключить туториал, бо мне падаецца, гэта нейкая херня зараз. Так, адвайзер. Складанасць кампании. Что за херня? Реально, ну, вось у меня армия есть, абрана есть дистанция, куда она может ходить, я не могу натиснуть походить. Оно мне заблоковано. Это ж полная херня нейкая. Допустим, ну ладно, конечно, не бачу. Вячеславич, отправляй на Сибирию першую 100. Дякую велике. Что за холера? Что за холера? Гульня. Налады. Не тое, не тое. Блин, мне падаецца, трэба перазапускаць кампанію, бо я нават консоль тут ёсць, а ё-моё. Ну, іншай ідэі, акрамя як перазапусціць кампанію, у мяне няма, бо гэта халера нейкая. Давайте перазапустім. Я літаральна, я думаў, што мне праз туторыял просто цягне, але гэта нейкая халера. Юлі. Туторыял выключаем. Колькасць рэкамендацый просто на першы раз, то, што не бачылі. Поехали. Я ўжо зламаў гульню. Я лучше ў сваім тэмпе, таму што туторыял трошки даставучы быў. Можна было яго не ўключаць. Так, берем нашу армію. Зробім літаральна тое ж самае, што нам у туторыяле рэкамендавалі. Дайся Богема, як яна ўчора пытала. Так, зноў жа, за абмежаванне ў гэтага самага нашага Legacy of Kain я не мог табнуцца. Зараз я дайскі закіну. Бяру, гляджу. Так, на бан Вулчары у нас в спісе лідараў усё яшчэ ёсць, я прыбяру. Я адправіў назад гэтыя 100 пунктаў, назад вярнуліся РВДАК. А на Сібіры ўсё добра. Кіберпанк 2077, мне падаецца, кіберпанкі у нас трошки разваліліся. Давайте я нейкіх... Дайсы Богемы пайдуць на кіберпанк 2077. Ёсць. І я выраўняю кіберпанк, бо ён там нешта... Так, пацвердзім змену.
Бо там есть с пробелом и без пробела. И оно старая блытаніца, мне падаецца без пробела. С пробелом усё ж таки больш відавочна будзе. Ёсць. І оно павінна быць у парадку. Зараз я вам аднаўлю спіс лідараў. Спіс лідараў павінны быў аднавіцца, павінны быў быць, ага. Ёсць на месцы. Так, так. Спадзяюся так. Павінна ў выніку атрымацца на кіберпанк прыкладна 21 000. Калі я нічога не плутаю. Добре. Пачынаем асаду. Ну, як асаду, адразу нападзем на іх просто. Невелічкае паселішча. Зараз без туторыяла. Мне хоць сам могу ўсё натыкаць. Вось гэты момант мне супер падабаецца ў гульне. Тое, што у пачатку бойкі кожнай будуць розныя прамовы ад вашых генералаў. І чым больш харызматычны генерал, то бок у яго ёсць параметры як генерала, так? Тым больш ён будзе прамовы складаней рабіць. Гэты генерал яшчэ даволі простенькі, ён там даволі хуценька скончыў. Ён апісвае сваіх ворагаў. Ён гаворыць, якія яны крутыя сыны Марса, як пайдуць, карацей, раздзяўбуць сваіх ворагаў, і вось там, глядзіце, насупраць нас там немытыя галы будуць, альбо нешта такое. Вось, альбо вось яны паўстанцы нейкія, неправільныя такія-сякія, вось мы пойдзем іх разнясем. Гэта адшмурэннейшы момант гульні. Ён быў у арыгінале, гэта в ремастары не змянілі ніяк, проста візуальны стыль палепшыўся. Гэта вельмі крута. Тактычная мапа, гэта цудоўна. Гэтым разам чапай германскія кубікі. Так. Паспрабуем. В прынцыпе, глобальна. Давайте пачынаем бойку просто. Войскаў мы іх не бачым. Яны там, мы прыкладна бачым, дзе яны, але бачыце, яны такія шэранькія. Яны маглі схаваць свае юніты дзесьці. Мы пачнем напад, падвядзем свае войскі бліжэй. Мы значна мацней за іх, але лепей, чым менш мы юнітаў згубім, тым больш моцнымі мы будзем потым. То бок, кожная бойка, яна... Мы ў марафоне, скажем так. Нам важна не губляць юніты. Чым менш юнітаў мы згубім, тым менш нам патрэбна будзе іх трэніраваць, і тым менш, тым хутчэй мы будзем працягваць нашыя бойкі. Чортовы паўстанцы хаваюцца за графічнымі артефактамі. Гэта называецца дамы. Яны хаваюцца за дамамі. Вось мы зараз трохі паднаблізіліся, бачым лепей. Давайте отправим армію сюди. Бачите, яны по-іншаму трошки, но не настолькі по-тупому яны выступаюць. Пры гэтым, давайте атакуем іх з вузкага месца, вось гэтага. Не ведаю, да? Я возьму лучников, поставлю их вось тут. Я поставлю триаріяў перад імі. Дам выцягну такім чынам войскі з гэтага боку, і калі адыдзе хоць які-небудзь атрад, я нападу ў кавалерыю. Карыстаемся тым, што яны не могуць бараніцца з усіх бакоў. Там была тактыка яшчэ адыходу у юнітаў, так у іх ёсць, скірміш мод. Ва ўсіх лучнікаў ёсць рэжым таго, што яны будуць спрабаваць адысці ад ворага, калі да іх набліжаецца, яны ж лучнікі, яны не толькі бліжній бойцы гатовы змагацца. Яны будуць спрабаваць адысці, калі да іх нехта падбяжыць. Гэтым мы скарыстаемся. Яны выстрояцца зараз і пачнуць атаку. Ось, пайшлі застрэльваць. Так. Ім гэта не падабаецца. Яны зараз альбо паспрабуюць напасці, альбо паспрабуюць адысці. Што там пауза будзе на П? Добра. Триарія ў першым радку. Усё цудоўна. Усё ў плане. Можна падвесці сваю кавалерыю бліжэй. Бачце, яны абыходзяць мяне. Не той, каб дурныя. Вось яны. Яны напалі.
адкрыўся іх лёгкая пяхота, у якой ёсць генералак, яна адкрылася. Напад. Звяжем их бойкой, гэта спрабуюць ударыць сланга. У нас лучнікі закрытыя, яны ў парад. Гэтых хлопцаў накіруем на генерала і кабздай генерала. Бачите, у іх упала мораль зараз, сцяг іх там белым пачаў падсвечвацца, уже перастаў. Мораль вярнулі. Яны будуць змагацца тут. Усё, подзаціснулі і генерала. Ёсць. Яны зрабіліся маральнымі, ну як і звычайна былі. Мы затапталі іх генерала, таму маралі ўсяго іх невялічкай арміі упадзе. Гэтыя ўжо проста бягуць ад нас. А гэтыя хлопцы... Рэарыя, вы што робіце? Вы дакладна з імі змагаецеся? Я не вельмі упэўнены. Давайте отправим на дапамогу гэтых хлопцаў. Так, і кавалерію сюди накируємо. Скажи мне, што амаральная, тютар, напрыклад. Не-не-не, яны яшчэ толькі старажытныя, яны яшчэ для гэтага не гатовыя. І што? Тютар ім паказваць. Іх слабая псіхіка не вытрымае гэтага. Ёсць. Мне залічыць перамогу ўжо альбо не, бо я літаральна ўжо так кантралюю гэтую тэрыторыю і армію. Усё, захапіў. Rome demands victory from her generals, and this day is clearly our victory. Нешта старажытнае, тады ім Facebook пакажы. Ну, блин, не настолькі ж жорстка, не настолькі ж старажытнае. Ё-маё. Лягчэй, а то не, гэта у розныя бакі хістае. Альбо занадта старажытнае, альбо нешта занадта траўмуючае. Вось. Кожная фракцыя мае свае асабістасці, свае юніты, сваю эканоміку трошкі адрозніваючуюся, не вельмі моцна. Агульна яны ў плюс-мінус усё адно і тое ж. Так, занялі гэтую тэрыторыю. Зараз у нас, з-за таго, што мы не ў туторыяле, у нас зараз выбары хоць ёсць. Наконт рамбаўладальніцтва ўсё яшчэ, я думаю, добрая ідэя, таму што у нас зараз рабоў не хапаем ва ўсёй нашых гарадах. У нас ёсць невялічкая армія, вольная чагосьці. У нас загадаў ад сената няма. Мы выканалі папярэднюю місію, і нам далі дынарыяў, 10 000 дынарыяў. Ач мурэн у нас ёсць грошы. Пачынаем будаўніцтва паўсюль. Гэта новы горад, які мы захапілі. У яго мы... наняць мы нікога не можам. Горад — гэта першы толькі дом губернатара. Добра. У нашай сталіцы... У папярэдні раз нам там лучнікаў гаварылі будаваць. Ну, будынак для лучнікаў. Давайте у гэты раз і возьмем яго таксама. У гэтых хлопцаў возьмем фермы. Мы пачнем армію сабе папаўняць, бо яна нам патрэбіцца для захопаў. Пастаці 3 атрады. Тут у нас выбор невялікі, але давайте хоць армію гарадскую. Так. Давайте гэтых хлопцаў перадыслацыруем. У гэты невялічкі лясочак. Оп, схаваліся. Калі хтосьці будзе до нас падыходзіць, то мы з імі разбярэмся. У нас ёсць агент. О, і вось зараз нармальна працую, бачыце? Я магу проста яго накіраваць. Давайте вось сюды адправім. Як у ДНД працуе некрамантыя? Лёгка. Некрамантыя па сутнасці сваёй. Ну, пытанне, скажем так, пытанне ў тым, як яна, як гэта, фантазійна працуе. Таму што нічога незвычайнага. Вам патрэбны толькі труп, і вы можете ажывіць труп. Ось. Альбо пытанне ў тым, як яна механічна працуе. Вось, мне ў гэтым цікавіць.
Калі гаворка пра проста тэхнічна, ну, як она механічна працуе. Любыя заклёны выкарыстоўваюць, ну, большасць заклёнаў выкарыстоўвае нейкія рэсурсы, і, па-мойму, некраманта якраз патрабуе рэсурса нейкага, у залежнасці ад таго, які заклён некраманты, таму што іх там да халеры. Вось, калі гаворка проста пра тое, каб падняць труп альбо шкілета, там таксама два розных заклёны, па-мойму, то яны маюць свае патрабаванні, цалкам нічога такого не надзвычайнага, ты падымаеш на цэлы дзень і у цябе ёсць выбар у канцы дня, альбо наступны раз, каб працягнуць карыстацца гэтым трупам, ты можаш альбо працягнуць яго карыстанне, выкарыстаўшы зноў на яго заклёны, проста працягнуўшы яго, падтрымліваць, скажем так, яго з сабою, альбо падняць новага. У прынцыпе, калі здольны некрамант, то ён можа падняць даволі салідную колькасць. Ёсць яшчэ пару прыкалдэсаў і прадметаў, якія ў гэтым дапамагаюць, можна сабраць невялічкую армію. Вось. Звычайныя чарадзеі, ну, глобальна так. І некрамантыя гэта проста школа магіі. Яна нічым не адрозніваецца ад стварэння фаерболаў. Ось, глобальна. Проста патрабуе трупы для свайго карыстання. Ось. Усе навокал з гэтым окей, залежыць ад сусвета. Глобальна ДНД прапануе толькі сістэму, гульнявую сістэму. Не будзе пытанняў да некрамата, гэта ўжо залежыць ад сусвета. Зноў жа, у некаторых краінах, ну, скажем так, выдуманых краінах, некраманта ў парадку. Ну, ось ніякай праблемы. Зноў жа, з-за таго, што сусвет залежыць ад данжн-майстра, то можа быць і нармальна, а можа быць поўнасцю забаронена. Любой заклён з школы некраманта можа быць пад забаронай і не дазваляцца. Калі хтосьці знайдзе такога, на вас могуць адправіць там армію. Не ведаю, не армію, што-небудзь, карацей, нарабіць вам. Але гэта ўжо залежыць ад... Як у маіх кампаніях, па-рознаму. У асноўным мае гульцы не вельмі вялікія фанаты падымаць трупы. Было пару толькі персанажаў. Пры гэтым яна не да нават у мяне было некалькі краін. У адной краіне гэта лічылася, ну, усё нармальна, пакуль ты злачынстваў нейкіх не робіш. Пакуль гэта трупы нейкіх невядомых людзей, пакуль гэта не ты кладбішча не развароўваеш, якое, ну, гарадское. То бок пакуль ты не парушаеш канкрэтна законы гэтай мясцовасці, так? Ёсць адна у маёй, ну, зноў жа, маёй кампаніі, мой сусвет. У адной краіне гэта зусім нелегальна. У трэцяй краіне увогуле ўся магія забаронена. Акрамя магіі гэтых самых святароў. Вось, усё. Ну, там па жорсткай забароны, любая магія ў любым выглядзе. На гэта адпраўляецца спецыяльны ордэн, які займаецца падаўленнем якраз такі любога навучання аркане. Вось прыкольно такое. Так што там некраманты ад з найгоршых, можа, злачынстваў, які толькі магчыма, таму, у прынцыпе, яна там рэлігіёзная, карацей. Галоўнае быць чырвоным чараўніком. Ёсць чырвоныя чараўнікі у сусвеце Forgotten Realms, ёсць Red Wizards, ну, яны літаральна чырвоныя чараўнікі, і яны, по-мойму, як гэта называецца краіна? Сэй, по-мойму, іх называецца краіна, я зараз магу памыляцца. Вось, у іх увогуле некрамантыя была ў парадку. Вось, просто што краіна ў заняпадзе, і ў яе ўздым гэтай краіны ўжо быў некалькі разоў. Яна там прыходзіла да вялікай эмоцыі і потым падала ў заняпад. Так, давайце-ка гэтую армію невялічкую. Яна ў нас у лесе сядзіць літаральна. Мы да яе будзем дасылаць войскі, якія назбіраем, аб'яднаем з гэтай арміяй. Так, даслалі адзін атрад. Гэта у нас Вайбіус Юліус. Добра, ён вайбіць, там сядзіць у нас у кустах. А хто у нас лідер? А дзе ў нас лідеры самой нашай фракцыі? Вось, Сегеста. Ён літаральна ў гэтым горадзе сядзіць. Блін, я бы ад яго не дасылаў людзей нікуды. Ну да ладно. Так, вы, хлопцы. Давайце-ка. Я накірую гэтага нашага дыпламата. Ён там 3 хады будзе ісці. Я паспрабую накіраваць яго ў Грэцыю. Няхай ён пехам пойдзе, бо я пакуль пабудую які-небудзь карабель, які яго даставіць. Ды гэта... у мяне ёсць адзін. Гэта я прадзяўбаўся. Ну да ладно. Вось. Няхай пехам дойдзе, ён па дарозе будзе ісці, і тут гарадам будзе дамаўляцца з тымі, каго па дарозе сустрэне. З галамі дамаўляцца не будзем, калі яны самі не пажадаюць. Так, у нас агент гэты ёсць. Ён ужо назірае, не?
Давайте няхай ён будзе сачыць за медіаланумам, так? Ось туды. Чаму я не магу? А, нейкіх дзеянняў дадатковых у гэтым ходзе. Ну ладно. Так, хіба некрамант не працуе з душамі, звязвае іх там, выклікае з сусвету мёртвых. Ён таксама можа рабіць і гэта. Некрамантыя не ўся дрэнная. Некаторыя з іх дазваляе, школа некраманты дазваляе пагаварыць з душою памерлага, напрыклад. Вельмі карысная здольнасць, каб даведацца, хто забіў каго. Ну, вельмі карысная, супер карысная. У расследаванні як гэта, справы такой вельмі зручненька. Але з душамі ёсць нюанс. Душы вельмі эфемерная такая штука ў ДНД. Вы можете дамовіцца, ну, гэта на погляд майстра можа быць такое. З душой можна паразмаўляць толькі пакуль яна не адправілася у, скажем так, у далёкі шлях. У душы ёсць месца прызначэння. Я не буду зараз увесь пра ўсё планскейп расказваць, гэта для гэтага падарожжа душы вельмі складаная рэч. Вось куды яна там трапіць і потым. Вось справа ў тым, што душы яны як бы маюць шлях, і яны з'яўляюцца ў матэрыяльным сусвеце, адпраўляюцца ў сусвет духоўны пасля смерці. І калі пакуль душа не перайшла ў сусвет духоўны і не займаецца там сваімі справамі, і не забылася ўжо на тое, што з ёй было, з ёй можна паразмаўляць. Як толькі яна апынецца ў сусвеце памёрлых, то яна забудзецца на сваё жыццё у рэальным сусвеце матэрыяльным і ўжо не зможа адклікнуцца нават на покліч, што вы будзеце выклікаць яе, а яна просто не адкажа, таму што яна ўжо сваімі справамі там займаецца, яна нават не ведае пра тое, што яна калісьці была жывой. Вось прыкладна так. Вясёлкавая магія. Вясёлкавая магія як працуе, калі штыра па жарту, нават не па жарту, літаральна ў наборы чарадзея, ну, даволі моцны набор заклёнаў, ён літаральна спектральны. І гэта, ну, вясёлкавы набор, і ты абіраеш колеры, у залежнасці ад колера ты атрымліваеш розныя эфекты. То бок адзін можа паліць агнём, другі там льдом, іншыя эфекты даваць. Так што прызматычная магія, вось такая яна. Так што яе можна тэхнічна лічыць вясёлкавай магіяй. Я на тычоўскім ДНД не можа быць забаронена. Зразумеў. Так, не забудьте задаць 5-е пытанне. Гэта пачакай, гэта ж ачмурэнная сцэна была у фільме, які вось недавно выйшаў, «Гонар сярод вароў». Ачмурэннейшая сцэна з тым, як яны з трупамі размаўлялі. Ачмурэнная, мне вельмі спадабалася. То бок некрамант можа быць патрэбны нават звычайным сялянам. Так, ён можа быць карысным. Тэхнічна некрамантыя, ну, яна можа быць не самай ветлівай, пакуль ты не выкарыстоўваеш пэўныя заклёны. То бок глобальна гэта залежыць ад сітуацыі. Ну, вось. Калі гаворка пра трупы, шчыра, я думаю, што большасці пофіг абсалютна ў гэтым сусвеце на тое, што ты падымаеш трупы, не іх сяброў. Ну, там нейкія людзі, дзесьці там ваявалі, калісьці там 100 гадоў таму. Чаму бы і не падняць, спытаць у іх што-небудзь. Ну, карацей, у некаторых выпадках людзям будзе проста пофіг. Гэта вельмі залежыць ад сітуацыі, таму што пад забаронай, што не пад забаронай, гэтага сістэма не дае. Сістэма дае толькі інструменты. Так? Яна проста падказвае, што гэта можна рабіць, і вось так, калі вы падумаеце гэта зрабіць, то гэта робіцца вось так. Вось якую праблему яна вырашае. Ой, куды ён пайшоў? Ай, я не туды накіраваў агента. Алера. Ну ладно, я думаю, што я за гэтага кірую. За свайго дыпламата. Глядзіце. Галы падбіраюцца. Галы ідуць. Дарэчы, беларускага дубляжа не чуў. Гонар, ну, просто таму, што я паглядзеў значна раней і не пераглядаў беларускім дубляжы, але я вельмі рэкамендую фільм «Гонар сярод вароў». Ён дасць вам уяўленне таго, як яны амаль выконваюць усе правілы ДНД. Ну, я калі глядзеў, я такі адзінае абмежаванне, якое я скажу, тайм-стоп, там ёсць заклён спынення часу. Ён працуе, ён недоўга распаўсюджваецца, то бок ён звычайна проста імгненна працуе на тэрыторыю пэўную. І таму, па ідэі, не павінна было быць як у фільме, ён там павольна распаўсюджваецца. Але яна магла выкарыстоўваць артефакты. Зноў жа, канон не канон, пофіг абсалютна. ДНД не пра канон. Вось, я проста такі назіраў, а ці парушылі яны нейкія правілы ў фільме. І ў прынцыпе яны парушылі заклён тайм-стоп,
І колькі разоў друід можа перакідвацца, таму што хто колькі там друідка перакідвалася, гэта трошкі занадта. Але магчыма, гэта магчыма, калі ў залежнасці таго, які ў яе класы. Гэтага нам не кажуць у фільме, і гэта не вельмі важна, але вельмі весела. Я вельмі быў задаволены фільмам. Ён, у прынцыпе, паказвае увесь абсурд таго, што адбываецца. Так. А раса ці рэлігія ўплывае на дастаўленне да некраманта? Я магу адказаць толькі за свой сусвет. У маім сусвеце расы даволі пераблытаныя. І уявіце сабе, калі у вас літаральна ходзіць, ну, там, у вас ёсць дворфы, там, розныя эльфы і гэтак далей, хутчэй залежыць ад таго, ад правілаў, ад законаў тэрыторыі, скажам так. У мяне гэта літаральна залежыць ад дзяржавы, у якой вы знаходзіцеся. Дворфы, напрыклад, вельмі не любяць на сваёй тэрыторыі, у сваіх каралеўствах, там 3 каралеўства у мяне дворфаў. Яны вельмі не любяць некраманту ў любым выглядзе. Вось, але зноў жа гэта, ну, не такое суперканфліктная штука. Можна дамовіцца. Можна дамовіцца з кім заўгодна, акрамя вось гэтага дзяржаву, у якой увогуле забаронена ўся магія. Там некраманта ніяк не пройдзе, любая просто пад забаронай. Вось, да Forgotten Realms не адкажу, бо пытанне складанае. Зноў жа, як Dungeon Master будзе адыгрываць гэта? Калі ёсць жаданне, ну, вось у гэтым, гэта мне падабае, вось канкрэтна гэта адшмурэнна ў ДНД, за таго, што каноны, яны як бы ёсць, але як бы абсалютна пофіг. Тое, што у вас за сталом, якая фантазія вам больш падабаецца, такая яна і будзе. Калі Dungeon Master падабаецца фантазія, дзе ёсць вельмі дакладныя правілы наконт таго, што можна, а што нельга, то, калі ласка, это можна адшмурэнна з гэтым круціць. Асабісці такую таталітарную нейкую дзяржаву рабіць, у якой на ўсё ёсць правілы. Ці маюць некраманты патронаў багоў там ці свае ўласныя царствы? Так, ёсць. Ёсць і багоў, маюць і патронаў, ёсць увогуле дзіўная камбінацыя. Напрыклад, ёсць каралева воранаў, тыя, хто глядзелі Vox Machina, каралева воранаў там усплывае як істота. Каралева воранаў адчасова і ў дамене смерці знаходзіцца, і ў дамене жыцця. І, ну, яна супярэчлівая вельмі багіня ў гэтым сэнсе. Таму што яна падтрымлівае кола, ну, смерць, жыццё, перанараджэнне, скажем так. Усё павінна працягваць свой шлях далей. Некраманты, выбачаюся, каралева воранаў канкрэтна супраць некраманты, па-мойму. Калі я зараз не блытаю, таму што канкрэтна гэта парушае кола, ну, смерць, жыццё. То бок мёртвая застаецца там, дзе не павінна быць. Ну, вось таму яна не любіць некрамантаў, але багоў, якія некраманты, ёсць адзін некрамант архіліч. Вы, магчыма, хто глядзеў вельмі дзіўныя справы, серыял, усплывае Векна. Вось, і Векна канкрэтна гэта чалавек. Ён калісьці быў чалавекам, які знайшоў, ён стаў лічом, потым архілічом, а потым увогуле знайшоў спосаб стаць богам. Вось, ён літаральна стаў богам. Так што нават некрамант можа стаць богам. І будзе на ўзроўні з астатнімі. Вітаю, варстоцкія. Ну так. Навучыць быццам некраманты парушаюць яе тусоўку з апераджэннем. Так, я, па-мойму, памыляюся. Памыліўся. Так, у нас навіны, што ў нас там пабудавалася. Добра, я выбачаюся на гэта сам. У нас будуюцца фермы, у нас будуюцца войскі. Войскаў набіраем. У прынцыпе, я думаю, некалькі гадоў можам яшчэ пачакаць. Вось гэта тут дабудавалася у нас кіраванне ў горадзе. Давайте зноў жа дарогу, якую я не пабудаваў, потым у чаргу паставім, няхай фермы будуць. І пасля гэтага адразу сцяну, каб у нас горад гэта не захапілі вельмі хуценька. Войскаў тут не наняць амаль ніякіх. А чаму я не магу? Ага, у гэтым паселішчы недастаткова людзей. Памятаеце, як у рабства прыгнаў? Ну вось за гэтага у нас недастаткова людзей. Ну ладно, пачакаем. Вось. Так што, ў прынцыпе, на любую дзейнасць у ДНД ёсць сваё баство. На любую дзейнасць, абсалютна на любую. Больш за тое, гэта кананічна ў ДНД, ну, а увогуле, любое баство кананічнае ў ДНД. Гэта правіла ДНД. То бок, калі макаронны монстр, да калі ласка, там любые там Будды, Шивы, егіпецкія богі. Калі Dungeon Master сказаў, што гэта true, што гэта, ну,
не супярэчыць нічаму. Вы можете пакланяцца любому баству, у прынцыпе, у гульня. Гэта не вельмі прынцыповы момант. Ён пры гэтым адзінае, што вам патрэбна, калі вы дадаеце любое баство, якое толькі прыдумалі у сусвет, ну, у механіку ДНД, вам патрэбна толькі вызначыць, якому дамену, ну, якія дамены мае гэтае баство. Таму што дамены канкрэтна яны вызначаюць сілы, якія гэтае баство можа даць і што прадстаўляе іх моц, скажем так. Правілы ДНД толькі пра лічбы. Правілы ДНД яны літаральна пра сімуляцыю. Яны гавораць, што і як будзе працаваць. Пры гэтым яны, калі ёсць, можна знайсці кнігі па ДНД, афіцыйныя кнігі, якія расказваюць, як у гэтым сусвеце, якія правілы. Але гэта дадатак. Вось. Літаральна, ну, глобальна, калі за аснову браць. Так, гэта літаральна проста лічбы, ўсё астатняе як пажадаецца. Вось. Пры гэтым, нават гэтыя правілы, яны зроблены хутчэй для таго, каб вам прыкладна зразумець, ну, кірунак, куды гуляць. Каб зразумець галоўную ідэю. Таму, у прынцыпе, ДНД дазваляе зрабіць што заўгодна. Калі вы зразумееце асноўную там канцэпцыю ДНД, як вы вызначаюцца, ці атрымалася, ці не атрымалася, вы, у прынцыпе, можете будаваць на хаду свае правілы. Яны даволі просты канцэпт там ляжыць у аснове, так што, ну, яно такое. Вельмі ўсё проста. Давайте паспрабуем з ім яшчэ дамовіцца. Так, мы можам нешта ім яны могуць нам нешта прапанаваць? Інфармацыю па мапах? Не, да, нахрен их, карацей. Не, галы, ідзіце ў задніцу. Я з вами спрабаваў сябраваць даўным-даўно. Я ожидаю нешта іншага. Так, у нас ёсць у Сігесце. Усё яшчэ не магу наймаць людзей. Добра. Армініум у нас амаль дабудаваў. Давайте ў яго порт палепшым. Будзе гандаль. І дадам, ну, святыні пакуль дадаваць не будзем. Тым больш, што я не памятаю, як яны працуюць. Давайте будаваць яшчэ сцены будаваць. Во, і тут у галоўным гэтым горадзе гандара яшчэ. Грошыкі будуць патрэбны нашай арміі. А па-за межах ДНД табе ў якіх сусветах падабаецца некраманты? Ці ўвогуле якая злачынская магія? Злачынская магія. У прынцыпе, я скажу, што больш за ўсё я пачаў цікавіцца злачынцамі глобальна. Мне заўсёды падабались гісторыі, ну, гісторыі, у якіх перамагае дабро, скажем так. І мне заўсёды былі цікавы канкрэтна, ну, добры бок. Але калі я пачаў дэміць, ну, вводзіць гульні па ДНД, я пачаў падглядаваць за злодзеямі паўсюль. Літаральна я зараз зацікаўлены ў тым, як у любой гісторыі паводзіць сябе злодзей. Гэта стала для мяне больш такой цікавай рэччу, таму што добра прапісаны злодзей, гэта вельмі цікава. Альбо нейкі нават прыём ты можаш паглядзець, што злодзей зрабіў, і я гляджу на яго з думкамі, ці магу яго паўтарыць у ДНД, вось сабе. І што скажу, крутога злодзея робіць канкрэтна яго, скажем так, матывацыя, той, як ён паказваецца героем, гэта вельмі важна, таму што вы можете зрабіць сабе суперзлодзея ачмурэннага, але пакуль вы не прыдумаеце, як ён будзе размаўляць з галоўнымі героямі, як ён будзе паказваецца ім, яго сэнс трошкі губляецца. І вось тут мы даходзім да моманта, якая магія мне падабаецца, злачынская, гэта магія, якая дазваляе падглядаваць за ворагамі. Самае жорсткае, што можна рабіць за злодзея ў ДНД, гэта тое, што ніхто не забараняе карыстацца магіяй, якая дазваляе паглядзець, што робіць зараз цэль гэтай магіі. Вось. Пры гэтым, калі цэль яшчэ скрыць гэтую магію, то атрымліваецца так, што цэль нават будзе не ведаць, што за ёй назіраюць. Вось такая справа. Злодзей можа ведаць, што робяць галоўныя героі, пры гэтым галоўныя героі не ведаюць, што злодзей пра гэта ведае. Калі зрабіўся гэм, пачаў разумець злачынцаў і ненавідзець людзей. Ну, нешта падобнае. Вось. Так што, у прынцыпе, ну, вось гэта самая карысная магія, якую карыстаю за злодзеяў. Яна самая вельмі вясёлая і мае шмат слаёў пры гэтым. Там шмат узроўняў гэтага. Плюс яшчэ, ведаеце, што ёсць у ДНД? Магія па прадказанню будучыні. У ДНД, у сістэме ДНД, я чаго вы ў Baldur's Gate не ўбачыце, таму што раз два вы зможаце гэта нармальна зрабіць у камп'ютарнай гульне. Гэта магія, якая прадказвае будучыню. Глядзіце, якая справа. Калі гэтым карыстаецца любы персанаж,
ну, напрыклад, гульцоў, яны там ёсць рознага ўзроўня і рознага ўзроўня дакладнасці магія. Справа ў тым, што з-за таго, што я ГМ, то любы вынік, які прадбачаць героі, які ім скажу, я зраблю так, каб ён здарыўся, таму што гэта ўжо кананічна. Разумееце? Прароцтвы вельмі моцная вясёлая херня. Злодзеі таксама маюць доступ да прароцтваў. Разумееце? То бок яны могуць ведаць, што калі выпадковае спатканне адбываецца паміж злодзеем і героямі, ён можа ведаць, што вось гэтыя хлопцы яго могуць потом знішчыць. Разумееце? Вельмі цікавы момант. І вось такая магія. Яна зусім не злобная. Яна звычайная магія ў ДНД. Не толькі высокага ўзроўня. Не злодзей, а злыдні. Выбачаюся. Так. Злыдні. Злачынец. Так, у нас тут я тут трошки наблытаў. Дыпламат, калі ласка, ты ідзі далей. Дзякуй. А ты, шпіён, ідзі сюды. Ты можаш нешта нарабіць. Так, наш все прачытанае. Давайте выдалім гэта. Ён падглядае ў гэтае паселішча, там ёсць невялічкая сцяна, там ёсць трэніровачныя палі і гандляр. Арміі там не тое, каб шмат, але ёсць. У нас армію, в прынцыпе, трошки больш. Мы можам падтрэніраваць яшчэ яе. Давайте я яшчэ дадам арміі. У прынцыпе, я мог бы пайсці і гэтай арміі не напасть. Мне сенат там нічога не прапанаваў. Заблакаваць порт Сіракузы. Блін, я падзяўбаўся. А дзе Сіракузы? Я ж не ведаю мясцовасці. Мне падаецца, Сіракузы гэта вось тут, так? Тут, по-моему, нават і порт быў. Вёска невялічкая. Блин, у мяне толькі 5 хадоў, каб зрабіць гэта. Злодзей таксама ёсць у гульні, але чамусьці лічыцца класам, а не злачынцам. Ну так, ёсць такое. Дарэчы, дык вычварэнская магія, гэта ў ДНД ці ў іншых сусветах, я не зразумеў. Вычварэнская магія, вось тое, што я назваў, гэта ўсё магія, якую проста ў спісе правілаў. Просто на яе няма ніякага стаўлення. Просто магія такая існуе. Разумееш, так? ДНД гаворыць, што ёсць магія, якая дазваляе прадбачыць будучыню. І яна гаворыць, як гэта працуе. Ну, вось, я просто гавару з пункта гледжання гульца ў ДНД, таму што мне падабаецца сістэма ДНД, таму што няма злачынскай магіі. Так? Няма такога. Вось. Сіракузы там. Добра. Мне заблакаваць іх порт. Добра, прыплывем туды. Вось яны ўвогуле. Бачу. Мне падаецца, яны пакуль нейтральныя, даплывем туды праз 2 гады. Магчыма, гэты ўвогуле квест адмяняць, бо зараз асада ідзе Сіракузаў карфагенскіх. Грэчаскі горад там зараз увогуле. Дарэчы, я гуляў за грэкаў. Самая складаная ўвогуле гульня тут, на мой погляд, за грэкаў. Што б ты не рабіў, ты згубіш большую частку гарадоў сваіх, таму што на цябе нападуць з усіх бакоў. І пажадаюць забіць. Я не ведаю, я тады гуляў, і мне ніколі не атрымлівалася за грэкаў хоць неяк выцягнуць партыю. У сусветах па-за межамі ДНД. Блін, вось, каб я адзначаў, я бы, можа, узгадаў чагосьці. Можа такое ёсць, я просто забыўся ўжо на іх. Бо, зноў жа, у мяне зараз прызма, я на ўсё гляджу праз прызму таго, што злодзей робіць, які інструменты ў яго для гэтага ёсць. У асноўным мяне заўсёды зараз цікавіць матывацыя персонажа. А чаму так хутка? Чаму раптоўна у мяне няма павольнага перасоўвання персонажаў? Gameplay settings. Я жадаю просто, каб яны рухаліся, але не настолькі хутка. Так. Gameplay. Камера. Я неяк зламаў, яны там вельмі хуценька бегаюць зараз. Сіракузы шукацеля піцэрыі. Зразумеў. Так. Так, разумею, так. З сусветамі я вось гавару, мне праблема з тым, што я хутчэй перастаў сачыць канкрэтна пра здольнасці. Здольнасці ўжо не настолькі цікавы. Мне зараз цікава канкрэтна, што ў злодзеяў, што яны робяць, у чым іх матывацыя. І самае галоўнае, як аўтар любога там фільма, не фільма, паказвае злодзеяў.
Таму што паказаць злодзея, я зразумеў адну рэч, вельмі важную рэч, пакуль вадзіў гульні, важна не на тое, наколькі суперзлачынец ваш злодзей, так? Зноў ж злодзей, выбачаюся. Як яна? Злыдзень. Вось. Злыдзень у гісторыі, неважна наколькі ён злыдзень, наколькі ён дрэнны, альбо гэта не важна ўвогуле. Важна, вельмі важна то, наколькі яго ненавідзяць твае гульцы. Ведаеце, гэта вельмі розныя рэчы. Важна выбесіць важна не дрэнна, не рабіць дрэнныя рэчы за гэтага персонажа. Важна, каб яго ненавідзелі гульцы. Моя самая вялікая памылка была ў пачатку ў тым, што я спрабаваў зрабіць злачынцаў, якія злачынцы. А справа не ў гэтым. Важна зрабіць персонажа, якога не будуць ненавідзець вашыя гульцы. Вось такая цікавая штука. Так, чакаем 8 патч да Baldur's Gate 3. Dragon Age, старажытныя скруткі, Вядзьмар. Мо штосьці з гэтага памятаю? У Dragon Age крутая, зноў жа, з погляда гэтага самага апавядання гісторыі. З Dragon Age я бы ўзяў злучанасць галоўных герояў са злачынцам. Вось гэта вельмі крутая рэч, якая паказвае вам злачынца, пры гэтым не, пакідае гэта ў сусвеце. У вас не проста камера адчапляецца ад персанажаў і ўлятае невядома куды, расказвае, што ў яго там. Вось, гэта вельмі моцная штука, вельмі важная. Не хапіла хода, каб на гэтых паўстанцаў напасць. Блін, ну ладно. Давайте. Вось тут яшчэ войскаў набіраем. Я ўжо набраўся тут. Нормально так набраўся. Можа, давайте частку вось гэтых войскаў, якія ў мяне тут трэніруюцца, яны тут ахоўнікі гарадоў проста. Давайте я частку з іх накірую проста у сталіцу Аретиум. А тут гэтых хлопцаў аддам замест гэтага ў гэтую армію. Такім чынам мне армія тут вырасце, і мы зможам ёй потым захапіць гарадок, калі нам нешта сенат скажа. Я ўмею размаўляць. Старажытныя скруткі. Вось у злачынцаў я не памятаю, каб яны карысталіся чымсьці надзвычайным ва ўсёй гісторыі. У іх уся магія, ў прынцыпе, даступная галоўнаму герою, акрамя там Дагутура і вось гэтага дракона цмока там у Скайрыме. Магія часу, так сколькі ў часе я люблю, але зноў жа гэта хутчэй інструмент для гісторыі. Такая рэч. Ну і Вядзьмар. Зноў жа, у злодзеяў там не толькі у злачынцаў ёсць нешта такое надзвычайнае ў магічнай сістэме, што было бы вельмі важна, вельмі крутое. Ось, пры гэтым у кожнай частцы ёсць, ўсяго гэтага ёсць вельмі крутыя моманты, як апавядаецца гісторыя. Так, хачу, каб 7-я цывілізацыя была ў нас даступная. Блін, а яна ў Беларусі недаступная? Блін, я не ведаю. Зноў жа, у інтэрнэце заўсёды можна знайсці. Адзінае, што з сябрамі нармальна не пагуляць тады з-за гэтага. Там прыйдзецца хутчэй усё прыдумваць нейкія прыкалдэсы з VPN-амі. Не з VPN-амі нават, а з гэтым... Як яны? Забыўся. Хамача яшчэ існуе? Хто-небудзь ведае? Не? Ён яшчэ жывы? Там хамачы, вось гэтыя всякія прыватныя сеткі. Зараз змонім багему драганагай. Старажытных скруткаў памятаю, што некрамантыя была забаронена нейкі час. Так. Пры гэтым, зноў жа, глобальна, гэта проста стаўленне. Там па сабе некрамантыя... там жа не толькі пад'ём трупаў. Так? Там жа ёсць, напрыклад, у ДНД у некрамантыі ёсць заклёны, якія ратуюць жыццё. Напрыклад, у гэтай самай. Там армія... не, гэта гандляр. Лігерійскія паўстанцы. Добра, давайте канец вода. У ДНД ёсць заклёны, у некраманты, якія дазваляюць вам захаваць труп. А гэта у сусвеце, у якім можна падымаць мёртвых, канкрэтна ажывіць мёртвага. І гэта вельмі важна. То бок вы бярэце, у вас памёр сябар, так? Вы замест таго, каб... Гэта як крыятэхналогія, карацей. Крыягенная тэхналогія, толькі магічная. Вы бярэце. Сіракузы ўжо не актуальна. А які квест у нас зараз? Захапіць Караліс. Што за гэта за такі
Что за паселішча такое? Дзе яно? Вось гэта. У нас вайна з Карфагенам, зразумеў. Добра, плывем тады ў порт. Сваю армію мы зараз прыгонім і пасадзім. Зараз паўстанцаў гэтых раздавім. Бальзамаванне, ну, па тыпу такога. У выніку некрамант можа захаваць труп у тым жа стане, у якім ён вось яго знайшоў. І гэта дазволіць яму яго, ён можа падтрымліваць гэты эфект, пакуль будзе паблізу гэтага трупа. Ён можа працягваць гэта на працягу колькі заўгодна, пакуль не стоміцца. Вось, яму проста патрэбны адпачынак, і частка яго магіі будзе ўходзіць вось канкрэтна на гэта. Вось, і ў гэтым ачмурэннасць. Ён такім чынам можа даставіць труп у цэласці да святара, які можа потым падняць. У гэтым няма нічога дрэннага. Ён літаральна бальзамуе проста, ну, не бальзамуе, а як бы захоўвае труп свежым. Таму што чым старэй труп, тым складаней яго падняць некрамантай. Тым больш моцна некрамантая патрэбна. Вось, на котлеткі адправляецца 1000. Вітаю, Nine Ravens. Цылка 7 будзе яшчэ і здынула. Ну тады ўжо кабзда. Памятаю, Baldur's Gate 1 пасля нейкай сур'ёзнай бойкі распіхвала трупы па бочках і бегала да бліжэйшага храму за скуркамі ўскрашэння. Навошта гэта на некраманту ў ДНД? Навошта людзі увогуле ідуць некрамантаваць у забытых царствах? Матывацыю не магу патлумачыць, але зноў жа, там ёсць цэлае каралеўства некрамантаў. Вось. Кантраляванне, ну, ідэя, просто некрамантыя можа прывесці цябе, у іх літаральна ёсць жывыя прыклады, як некраманты становяцца лічамі, як яны могуць стаць бессмяротнымі. Это шлях да бессмяротнасці. Ну, тэхнічны, выконваемы. І гэта ўжо рабілі да іх. Так што, ў прынцыпе, некрамантам стаць просто дзеля захавання сябе на заўсёды, гэта, ў прынцыпе, кар'ерны рост, скажем так, у гульне. Ну, так, не ў гульне, у сусвеце. Это мае сэнс. Так, давайте захаваем, як ёсць, наше пастраенне. Дзе яны там? Дзе яны схаваліся? Мы бачалі бойку? Вось яны там выходзяць. Бачу. У нас ёсць лучнікі? У нас няма лучнікаў. У нас ёсць толькі веліты, якія страляюць дзідамі на невялічкую дыстанцыю. Давайте тады перасунем усіх наперад трошки. Ой, не. А чаму мне не паказвае? Ось, усіх паказвае. Усіх сюды перасунем, акрамя генерала. Генерал будзе трошки збоку. Карыстаемся гэтымі? Блин, я лепей буду так з камерай карыстацца. ВСД. Так, у іх генерал таксама на конях, таму можна чакаць атакі з конніцы. Дзе мае веліты? Веліты неяк дзіўна стане. Яны ўсе ў радок выстраіліся. А я магу неяк абраць ім фармацыю? Это не тое. Ёсць нейкая фармацыя канкрэтна, як яны стануць, не? Нема? Так, добра, веліта, ў прынцыпе, я падстаўлю трошкі наперад. Гэтых хлопцаў бліжэй. Іх не тое, каб шмат, значна больш. Мы гэтым скарыстаемся. Так, трошкі бліжэй. Веліты, пачнем застрэльваць іх. Я жадаю выцягнуць іх на атаку. Кавалерыю адправім збоку. Веліты, не дацягвайцеся, так? Трошки ближэй. Веліты будуць адступаць назад. Так. Пайшла атака. Гэта у нас хто? Вогуле. Лёгкая пяхота. Яна будзе супраць кавалерыі будзе спрабаваць выступіць, таму што ў іх ёсць дзіды. Гэта мы не дазволім, мы адправім нашых хастаці супраць іх. Яны не хастаці, яны гестаты, нешта такое у перакладзе. Ось. Не памятаю, як пераклад працуе. І генерал вырашыў, ну, у прынцыпе, я тут мімо просто прабягаю. Я думаю, наш генерал мацнее будет за іх. Так, вось вы. Гэтыя ўжо зламаліся. Яны не жадаюць з нами ваяваць, яны перадумалі. Так,
Мне падаецца, наш генерал трошки под ударом. The enemy general is running Толькі away. варожы яшчэ больш под ударом, яны забаяўся бойкі і пачынае збегаць. Працягваем бойку, разгарнем поўнасцю іх цалкам, будзем дабіваць тых, хто ёсць. В прынцыпе, можна паскараць, мы разнеслі іх лёгка. Зараз я чатку пачытаю. Ёсць. Паскараем. Я жадаю на галоўну напасть сёння, абавязкова. Ну, уже Total War даволі павольная штука, яна, ну, марафоністая такая. Тут можна даволі доўга калупацца. Так. Хутчэй неўміручасці. Так, неўміручасць больш дакладная. Яны не толькі бы бессмяротныя. То бок у некраманта ідуць амбіцыйныя і жахаючыся смерці. Гэта адна з матывацый. Некаторыя, ну, зноў жа, любую матывацыю, якую ты можаш прыдумаць для таго, каб туды пайсці, яна, ў прынцыпе, чаму бы не. Розныя людзі гэтаму могуць займацца, пры гэтым, зноў жа, у некаторых краінах можа быць такое, што гэта проста не забаронена. Это можа быць адзіны спосаб, як увогуле ў гэтай краіне можа быць прасунуцца. Ну, уверх, скажем так. Так что, чаму бы этим не займацца? Так. Так. Іншага, пачакайце-ка, пра што гаворка. Іншы рэгіён. Мне падаецца, я прапусціў нейкае... У мяне для недаступных гульняў іншы аккаунт. Вось гэтае паведамленне не прачытаў. Нешта занадта старая для флібустерства. Добрая альтэрнатыва. Так. Total War просунули? Так. Праз VPN пашыранае пашырэнне ў браузеры. Ага, добра. Я зараз. Кавалеры непрыметна падскакала ва ўфланг. Так, яны не чакалі гэтай атакі. Не трэба чытаць чат. У сэнсе. Там, ну, так. Што, я прачытаю, усё ў парадку. Так. Вось оно, запад на напад на Караліс. Давайте, дзе мой там? Вось мой флот. Флот. На наступным ходзе ён прыплыве сюды. У нас гэтая армія трошки пашкоджаная. Давайте няхай вернецца пакуль у горад. Мы потым збярэм яе па новай і адправім у Караліс. І захопім гэты востраў сіцылійскі. На Сардінія. Востраў. Добра, Сенат не жадае, каб мы на галу нападалі, таму на галу мы пакуль не нападаем. Што у нас по будаўніцтву? Тут сцены будуюцца. Армію мы тут не набудуем. Давайте баракі тут няхай будуць. І гандляр. У гэтым горадзе у нас няхай таксама можа баракі і гандляр. У сталіцы сцяну палепшаную. І фермы. Бо памер гарадоў гэта вельмі важны момант. Ежа патрэбна ўсім. Так, навіны, паведамленне ад Сената. Блакада порта Сіракуза ўжо не актуальна. Ну, вядома, вы захапілі гэты горад. Блин, я за гэтых хлопцаў не пахадзіў. Ладно. Я там пытаю, што разумею толькі 3 матывацыі. Першая, у цябе памёр нехта, каго ты хочаш павяртаць з таго боку. Лагічна. Ты не хочаш памерці, шукаеш шляхі. Трэця, challenge accepted. Ну, літаральна ты можаш просто быць зацікаўленым у гэтым. Ну, глобальна, уяві сабе пазітыўнага некраманта. Ведаеш, добрага некраманта. Які займаецца тым, што праводзіць душы, упэўніваецца, што з душамі будзе ўсё ў парадку на іх шляху у іх па смерці. Вось. Можна ўявіць сабе некраманта паліцэйскага, які даследуе забойствы, дзякуючы некраманты. Можна ўявіць сабе некраманта, лекара, зноў жа. Ну, это можа быць маім першаму варыянту. Можа быць некрамант які-небудзь, які насуперак таму, што у яго брат там нейкі жадае быць такім жа крутым некрамантам, як вось гэты некрамант, нейкая такая штука. Зноў жа, неўміручасці, іншыя варыянты, такое амбіцыйныя. Вось. Гэта можа быць вельмі шмат варыянтаў, насамрэч, калі падумаць. Насамрэч, як і на любую справу, якую бы не займаўся, ты можа быць персанаж можа быць матываваны тым, каб стаць некрамантам тупа за гэта. Зноў ж залежнасці ад таго, як што ў сусвеце адбываецца. Піца больш не трэба. Піца нам патрэбна. Караліс гэта ўсё яшчэ гэта Сіцылія. Вось. Мы зараз гэта на Сіцылію. Так, у нас армія тут ёсць.
Яна трошки вярнулася, але не ўся, мне падаецца, так? Гэты атрад яшчэ не поўны. Давайте вось вы. Вось усё гэта мы накіруем, пасадзім на караблі і паплывем. 2 хады. У нас ёсць на таго, каб захапіць караліс, яшчэ 9 хадоў. Паспеем, мне падаецца, нармальна. Новы член сям'і ёсць. Добра. Дыпламатычная інфармацыя. Так. Што цікава, ведаеце, што у гэтай гульне ёсць яшчэ трошкі РПГшнага моманту. Я зараз вось пра гэта ўвогуле забыўся і зараз узгадаў. Вось нашчадак фракцыі. Давайте ўвогуле пра нашу штуку. Так, халера з ім. Фракцыі, фінансы і сям'я. А дзе сям'я? Можна проста пра персанажаў больш? Спіскі, паселішча, агенты. Дзе сям'я? Вось, дрэва, сямейнае дрэва. У нас у сям'і зараз нашых юляў ёсць 4 персанажы, якія з'яўляюцца моцнымі, ну, скажем так, цэнтравымі, так? І у нас ёсць галоўны отец сямейства, дома Юліяў, Флавіус Юліус. Усе у нас, у прынцыпе, тут Юліі, просто розныя. У іх ёсць параметры. Яны літаральна персанажы РПГшныя. Пры гэтым, пакуль яны вучацца, знаходзяцца ў гарадах, займаюцца сваімі справамі, яны знаходзяць сабе паслядоўнікаў, зарабляюць сабе нейкія праблемы яшчэ, вучацца чамусьці, атрымліваюць сабе нейкія пазітыўныя, негатыўныя трэйты. У выніку у нас атрымліваецца, што, у прынцыпе, уся сям'я, я магу гэта прыгожыць, вось, дом Юліяў. У нас атрымліваецца, што ёсць такая вось сямейная дрэва, і у нас будзе пакрыху разрастацца яно. І каб прыняць кагосьці, каб ён стаў губернатарам дзесьці, у нас выключна ўсё па сямейных сувязях робіцца. Таму атрымліваецца, калі мы жадаем сабе новага губернатара, які будзе кіраваць нейкім паселішчам, нам патрэбны людзі на гэта. І гэта пашырэнне сям'і. Таму дамаўляцца там з іншымі персанажамі, кожны персанаж варты таго. Забойства генерала на полі боя можа адкінуць у ваш дом даволі далёка. Ось. Таму не разумею, навошта некраманты, якія камусьці дапамагаюць, але ты тлумачыў, што ёсць нейкія добрыя шаптухі з памёрлымі, бальзаматары усялякія, гучыць як чарнапрацаўнікі. Ну, можна, трэба глядзець, зноў жа, заклёны фарміруюцца, заклёны выключна проста школы некраманты, так? А заклёны могуць выкарыстоўвацца па-рознаму. Вось. Зарабіць такога кругленькага жыццярадаснага некраманта. Мне падаецца шмурная ідэя для персонажа, просто шчаслівы некрамант, такі добры. Навошта праводзіць памёрлых, хіба гэта неяк само не адбываецца? Яно адбываецца, але ты ж жадаеш, каб, напрыклад, хтосьці мог у ДНД, скажем так, нават не у ДНД, я выкарыстоўваю наступную штуку. Ёсць такая справа, як некрытычная энергія. Я зараз пра гэта... Давай да гэтага вярнуся, бо я зараз далей чат не прачытаю. Вось. Некрамант Рокзорка. Ага. Некрамант дэтэктыў выпівоха. Рафаэль. Коціус Юлія спатрабуе сметанкі. Яны шлюбуюцца самі. Я, калі што, на гэта не ўплываю. Вось. Домітіла. 0 гадоў. А старшок Флавіус яшчэ на кані. Так, Флавіус моцны, можа. Так. Дык вось, ну я зараз дачытаў чатку. Якая справа? Пачакай-ка, я нешта прапусціў адно паведамленне, бо гэта вучыць, як жадаў навучыцца працаваць у Microsoft Word і пайшоў у праграмісты. Дык не. Глядзі, якая справа. Давай наконт пра праводжанне памёрлых. Праводзіць памёрлых гэта зноў жа можна нічога не рабіць з трупам, усё будзе ў парадку. Але уявім сабе, увогуле гэта я нават сустракаў з аднаго дапаўнення, па-мойму, у ДНД, што там узгадваецца проста абстрактна некрытычная энергія. Гэта канон, не канон, я не ведаю, але мне вельмі спадабалася як ідэя. Уявім сабе, што некраманты працуюць з нейкай, скажем так, ну, увогуле, уся магічная сістэма, калі не пераводзіць не з лічбачак, а ў фантазію, так? Уся магічная сістэма ДНД працуе наступным чынам, што навокал нас ёсць нейкая, скажем так,
тканіна магічная, небачная, эфір, скажем так, якім можна кіраваць. Ён літаральна працуе як нейкі элемент у наваколлі. І кожны аб'ект мае, гэта можна называць аурай, можна называць энергіяй, можна называць чым заўгодна, яны называюць яго пляценнем. Вось. Арканы, ну, тыя, хто карыстаюцца заклёнамі як арканай, яны літаральна навукоўцы. Яны разбіраюцца, як працуе пляценне, яны разумеюць, за што можна пацягнуць, каб атрымаць пэўныя эфекты. З нічога. Ну, як бы для таго, хто назірае за гэтым працэсам, для яго выглядае так, што чалавек дастае з нічога штосьці. Але насамрэч магія адбываецца канкрэтна ў тым, што чалавек ведае, як гэта працуе, ведае, што да чаго дадаць, і ў выніку разумее, як можна паўплываць на пляценне навокал. Вось. Далей, ёсць штука як некрытычная энергія. Я сустракаў гэта спалучэнне, просто адзін раз спалучыў, і для сябе я дадаў гэта як канон. У выніку на любую магію ёсць свая энергія. У выніку, калі ты шмат магіі некрытычнай выкарыстоўваеш у адным месцы, вось, ты можаш атрымаць эфекты, якія ўжо выходзяць з-пад твайго кантролю. Калі ў адным месцы сабе збіраецца шмат некрытычнай энергіі, трупы могуць самі пачаць уставаць. І вось уяві сабе некраманта, які займаецца толькі тым, што ён супакойвае трупы. Ён ведае пра трупы, ён ведае пра некрытычную энергію, ён займаецца тым, што проста адпраўляе далей душы, аддзяляе далей іх ад цела і адпраўляе іх далей. Ну, напрыклад, такая праца. Ось як табе. Чацвёртае вымярэнне. Ну, падобна. Гэта такая, я апісаў частковую сістэму пра некрытычную энергію. Гэта узгадваецца ў некаторых дапаўненнях да ДНД, але яно не тлумачыць, як яно працуе і як павінна працаваць. Тое, што я вам зараз распавёў, гэта выключна мая ідэя аб тым, як гэта павінна, я думаю, гэта павінна працаваць. Так, гэты ў нас ідзе па дарозе кудысьці. Мне падабаецца, што яны раптоўна пачалі хадзіць вельмі хуценька. Я жадаю, каб яны хадзілі павольненька. Так, дарога даходзіць да горада Салона, і гэта паўстанцы. Блін, я так датопаю да Грэцыю за яго. Давайте да Грэцыі літаральна топаць. Вось сюды прыйдзем. Во, туда света. Статуя Зеўса на Алімпіі. Вось. Тут цуда света яны ж ёсць там, дзе у нас ёсць фароскі маяк. Але пачакайце-ка, фароскі маяк ён жа павінен быць пазней. Я зараз нічога не блытаю. Гэта ж рымляне, калі прыйшлі, яны пабудавалі фароскі маяк. Да пірамідаў пытанняў няма. Калоўс Радоскі ёсць. Маўзалей Галікарнаса. Храм Артеміды. Добра. Усё гэта ёсць. Усё на месцы. Нідзе не згубілі. Так. Я вас сёння наслухаюся, і завтра замест трэцяга Геральта запрышу браму Балдура. Так, а чаму чарадзей абмежаваны колькасцю маны ці яшчэ чымсьці? Гэта выключная ўнутраная энергія. То бок, гэта як працаваць. Ну, як рабіць нейкую штуку. Чарадзеі, большасць персанажаў у класаў ДНД, гэта літаральна тлумачыцца кожны раз, калі там увогуле ідзе даволі складанае тлумачэнне, таму што там шматпавярховая магія накладваецца ў некалькі паверхаў. Табе патрэбна падрыхтаваць заклён. Вось, калі ён нават падрыхтаваны, гэта, скажем так, ты трымаеш у галаве вобраз гэтага заклёну, ты ведаеш, як ён спрацуе ў момант, які эфекты атрымаеш. Кожны раз перад тым, як зрабіць заклён, ты робіш як бы, уяві сабе, што ты кожны дзень табе патрэбна падрыхтаваць частку механізма, які запусціць у дзеянне навакольнае пляценне. Так? Ну, ты знаходзішся ў нейкай пэўнай мясцовасці, і ты ўжо падрыхтаваў частку заклёна, табе толькі застаецца знайсці пэўную кропку ў пляценні, якую ты можаш зрабіць. Але пакуль ты яе з сабой носіш, і вось гэты момант спалучэння з счаплення, ён высасвае з цябе сілы. Фізічна проста ты стамляешся. Вось. І чым больш складаны заклён, тым складаней табе яго ўтрымліваць у галаве, тым складаней табе яго трымаць сабой, і кожны раз, калі ты гэта робіш, ён літаральна гэты кавалак падрыхтаванага заклёну, ён развальваецца. Вось. І таму гэта праца. Гэта літаральна ты сядзіш, і як бы кожны раз ты падрыхтоўваеш сабе пэўную частку, скажем так, механізма, я буду называць гэта механізмам. Калі гэта фізічна так уявіць сабе, ты частку механізма з шэсцернямі падрыхтаваў, і кожны раз, калі ён выкарыстаны, ён аднаразавы. Яго патрэбна падрыхтаваць па новай. У выніку атрымліваецца, што ўсе чарадзеі, якія ў ДНД займаюцца магіяй, яны стамляюцца фізічна. Яны проста не могуць рабіць гэта шмат разоў.
Яны не могуць гэта рабіць бясконца. Гэта не зусім мана. Ну, яе можна проста назваць манай, але мана як бы ўнутраная нейкая энергія зусім абстрактная. Тут літаральна гаворыцца пра стомленасць проста. Вось такая штука. З'яўляюцца некраманты паслядоўнікамі містры. Нагадаем, містра. Містра за ўсю магію, нават за некрамантыю. Містра падтрымлівае ўсе школы магіі у розных выявах, і цікавы факт пра містру. Містра забараніла усе заклёны вышэй за 9. Гэта яна фізічна абарвала ва ўсіх істот. Яна, калі вы не ведаеце, містра гэта багіня магіі ў ДНД. Раней яна была там іншай істотай, потым яна перарадзілася ў містру. Так? Мы не будзем гэта зараз чапляць, бо я вас у гісторыю цягну. Так вось містра, яна падтрымлівае любую магію, і гэта яна забараніла ўсе. Раней былі заклёны вышэй за 9 ўзровень, але містра вырашыла, што кабзда, вы так, увесь сусвет будете знішчаць, давайте карацей 8-9 узроўняў, усё, што вышэй, я вам не дазваляю рабіць. Ёсць спосабы абыхода гэтай забароны, таму што большасць тых, хто займаюцца магіяй, лічаць, у сусветах гэтых, яны лічаць, што вышэй за 9 ўзровень выйсці немагчыма. Вось, што гэтая забарона нельга абысці, але яе можна абысці, і некаторыя людзі ведаюць як. Вось. Але глобальна ў сістэме ДНД 9 узроўняў, 9 ўзровень максімальны, вышэй усё забараніла містра. Пакуль вы не знойдзеце, як гэта зламаць. Вось. Так. Там жа Пталемеі грэкі. Грэкі пабудавалі. Я не памятаю, вось гэтага. Не, грэкі, фароскі маяк, па-моему, рымляне пабудавалі. Вітанкі, што за гульня і пра што? Гэта Рим Total War, гульня 2004 года. Мы зараз за Рымскую імперыю пакрыху распаўсюджваемся навокал. Мы толькі адзін дом Юліяў, і ў нас ёсць 3 паселішча. Зараз мы дасылаем аднаго дзеда наш. Дыпламата наша накіравалі ў Грэцыю, яшчэ далёка яму топаць. У нас ёсць галы на поўначы, і мы зараз з Карфагенам, Рым развязаў вайну з карфагенянамі. Мы падрыхтоўваем армію, пасадзілі яе зараз на караблі і накіруем на вось гэты востраў на Сардінію, і ён там высадзіцца. Вось. Басто пляцення. Так, можна так апісваць. Адны ўжо начаравалі, потым гарады, якія леталі на зямлю, зваліліся. Калі што, гэта, па-мойму, яна забараніла яшчэ раней да таго, як Нетэрімы ўвогуле пачалі існаваць. Па-мойму, гэта дагэтуль адбылося. Я магу памыляцца. Так. А што тады робіць некрамант з нябожчыкамі? Як марынеткамі кіруе, аплятае яго і гэтак далей? Тады некрамант тэхнічна можа нават камне ажыўляць. Для яго тэхнічна, скажем так, труп жывой істоты, гэта для яго іншы матэрыял. То бок яны неяк раздзяляюцца. Гэтага сістэма не тлумачыць. Усё астатняе, што можна прыдумаць, гэта наш канон, які канон гэтаму прыдумаеш, так і ёсць. У гульнявой сістэме гаворыцца, што табе патрэбны труп жывой істоты для таго, каб ажыўляць яго некрамантай. Вось. Так, падыходзячы муж для нашай... Каго? Фадія Юліус. А колькі нашай Фадіі Юліус гадкоў, можна ведаць? Добры камандзір і лаяльны. Так. Давайте. Амуліус Юліус дарослым стаў. Добра, давайте бярэм. Святкуюць шлюб. Добра. Аддалі дачку там дзесьці. І ў свой дом дадалі яшчэ чалавека. Так, мы тут сустрэлі, хто гэта у нас? Ціпі. Добра. Праплывем міма іх, я высаджу армію бліжэй да горада. Якія яшчэ навіны? Заблакаваны шлях, але разім. Што-небудзь яшчэ пабудаваць? Давайте армію далей збіраць. Мне бы лучнікаў гэтых клятых. Я ж пабудаваў. Яно недастаткова высокага ўзроўня яшчэ. Каналізацыя. Здароўе ў паселішчы і прырост гэтых самых жыхароў. Давайте і кузніца яшчэ. Лепей зброя будзе ў тых, хто будзе трэніравацца тут. Я ўсё гэта жадаю адразу. Давайте каналізацыю возьмем і дарогі наступным. Яна будзе тут.
У гэтым горадзе у нас там ужо будуецца, у гэтым горадзе таксама будаўніцтва ідзе. Армію я наймаць, ну, набяру трошки гастатаў гэтых. І. Можа яшчэ один флот зрабіць? Мне падаецца, мне не хапае флоту. Давайте яшчэ один флот на вось гэтай Бірэмы. Што? Чаму нельга? А, не хапае грошай. А ё-маё, грошы. У нас грошы пачалі скончвацца. Людзі, мы не углядзелі, у нас грошы скончваюцца. Халера. Будем лічыць, што я нешта зразумеў. А як уласна ты ставішся да некраманты, ну і астатнія ў чаце? Я да некраманты спакойна стаўлюся. Я не лічу яе дрэнным, ну, дрэннай школай магіі. Я яе дадаю час ад часу ў некаторых месцах як дрэнную школу магіі, просто таму, што гэта класічны вобраз некраманта, і я думаю, маё меркаванне такое, што звычайныя нейкія, скажем так, сяляне у ДНД, яны ж, яны чарадзею-то не бачылі. Для іх магія гэта нешта ўвогуле надзвычайнае, так? Ну, я думаю, так. І сяляне, хутчэй за ўсё, будуць негатыўна ставіцца да гэтага. А з таго, што сялян шмат, і гэта большасць насельніцтва ўсё роўна, то атрымліваецца такая сітуацыя, што у прынцыпе, нават калі ў верхніх слаях там насельніцтва могуць лічыць некраманту, ну і халера з ёй, то можа атрымлівацца адваротны бок гэтага, тое, што камусьці гэта будзе вельмі не падабацца. І хутчэй за ўсё дзеля таго, каб не ўзнікаў канфлікт паміж слаямі насельніцтва, адукаваным, неадукаваным, хутчэй за ўсё яна будзе пад забаронай, альбо яе будуць нізка да яе ставіцца, і тымі, хто ёй займаюцца, сярод простага насельніцтва. Хрэн з імі там з школамі магіі, хутчэй за ўсё просты люд будзе незадаволены гэтым. І з-за гэтага ёсць месца для канфлікта. І для ДМа вельмі важны яшчэ момант, дзе канфлікт. Таму што канфлікт стварае гісторыю. Без канфлікта гісторыі не будзе. Таму я звычайна дадаю некрамантыю як, ну, у некаторых месцах дадаю некрамантыю як нешта пад забаронай, каб стварыць канфлікт. Толькі дзеля гэтага. Таму што гэта вельмі моцны інструмент для увогуле апавядання. Вось гэта моя галоўная матывацыя ў гэта. Из сучасных гулін на Еўропу і Універсаліс вельмі падобна. Я скажу, што ў прынцыпе, па-мойму, Еўропа, Універсаліс і Парадокса, яны шмат чаго ўзялі канкрэтна з серыі Total War. Як мінімум, яны з глобальнай стратэгіі вырашылі, вось мы поўнасцю глобальную дадзімся, бо Total War па-дурному пайшоў. Ён вырашыў, што мы адразу і РТС вам забахаем крутую, і адначасова яшчэ і глобальную. Занадта замахнуліся, карацей. Так, высадили армію там. Цудоўна. Я маю на ўвазе, як ты ставішся да некраманты не ў ДНД, а як да нечага, што гіпотетычна адбываецца каля цябе. Каля мяне... ну, калі пра рэалістычнасць гаварыць. Я не ведаю. Мне падаецца, я бы падумаў яшчэ. Я бы хутчэй забараніў не саму некрамантую, не практыку некраманты, а наколькі яна ў легальным стане будзе. Я вельмі за тое, што, скажем так, шмат чаго можна проста рэгуляваць. Так? Калі гэта існуе, ты не можаш гэтага схавацца ад гэтага кудысьці. То бок, калі уявім сабе, што ў нашаму сусвеце існуе некрамантыя. Проста факт яе існавання, што гэта магчыма. Ставіць, ты не можаш проста гэта забараніць. Калі ты забароніш, будуць тыя, хто будуць гэтым цікавіцца, займацца. Калі што мы па-грошаму лятаем, проста каб здаў. Нападаем. Карфаген быў нейтральны да нас, зараз будзе не нейтральны, выбару ніякага ў іх няма, бо Сенат сказаў. Сенат сказаў, мы робім. Карфагеняне, вы бачце, гэта паселішча зараз будзе нашым. Дык вось. І разважаючы з гэтага пункту гледжання, атрымліваецца, схавацца ад гэтага ты не можаш, гэта існуе, ужо існуе. І адзінае пытанне, як яно рэгулюецца. Калі практыкуецца на трупах людзей, якія самі пагадзіліся на гэта, то чаму не? Калі гэта рэальна, ну, скажем, калі з гэтага не будзе адбывацца нейкай яшчэ парушэнне нейкіх іншых законаў, альбо гэта будзе, ну, шкодзіць людзям глобальна. Але калі ёсць згода з чалавека, які, ну, ведаеце, як вось у нас, напрыклад, ёсць пагаджанне тое, што твой труп будзе выкарыстоўвацца для даследавання. Так?
альбо нешта такое. Калі гэта дамова ёсць паміж людзьмі, і яны ніхто правы нікога тут у гэты момант не парушаліся, то чаму бы нахрен не? А як наогул гэта будзе легальна, як наркотыкі? Дык, ну, некаторыя ж наркотыкі дазволены, напрыклад, там, канабіс той же, у некаторых краінах. Аж не такая жесть. Ось. Так што, ну, калі яно існуе, ты просто павінен з гэтым неяк шукаць, скажем так, дамовы. Што маральна з пункта гледжання, скажем так, супольства, а што не. Вось такую пункт гледжання трэба. Я бы з гэтага пункту гледжання разглядаў. У нас основа нашай арміі гэта гестаты і больш не халеры. У нас ёсць адзін атрад велітаў і адзін атрад коннікаў. У той жа момант у карфагенян у нас там, па-моему, мы перад пачаткам бойкі бачылі ўсяго 2 атрады, які хутчэй за ўсё ў цэнтры самага горада. Давайте зробім наступнае. Пачынаем бойку. Мне не паказвае, дзе яны. Хутчэй за ўсё яны ў цэнтры. Мы бачым кагосьці там у цэнтры. І вось адзін атрад, генерал. Так. Накіруем адзін атрад, 2 атрады. Адзін будзе гестантаў, другі велітаў. З гэтага боку. Астатнюю армію падмацуем з розных бакоў і накіруем вось адсюль. Праз цэнтр мы будзем трымаць толькі генерала і будзем праглядаць, каб тут было ўсё парадку. Калі што, мы будзем проста адступаць і схлопнем увесь напад у горадзе праз цэнтр. Я адзін атрад прапусціў. Давайте вось гэты атрад яшчэ сюды падмацуем у цэнтры. Конніца застанецца ў цэнтры і будзем вырашаць па сітуацыі, накіруем іх у адзін альбо ў другі бок. Crusaders Kings 3 падобна. Ну, Crusaders Kings 3 увогуле гэта ўсё роўна Paradox Interactive, і таму атрымліваецца, што гэта, в прынцыпе, ну, я говорю, серыя Total War, шмат чаго з серыі Total War, на мой погляд, узялі Paradox Interactive, бо яны былі трошкі пазней. Але яны ўзялі толькі формулу ў пачатку вось гэтых глобальных стратэгій, ўсё астатняе яны пакінулі сваім. Так што, ну, я не лічу, што гэта плагіат нейкі або нешта такое. Я зараз магу пераблытаць, можа быць, усё ж такі Paradox пачаў свае гульні раней рабіць, але ў мяне вялікія сумневы. Бо гэта гульня 2004 года, і ў іх было яшчэ 2 часткі перад гэтым. 2000 и 2002. Чему вы не идете? Что за проблема? Хлопцы, а можете туды пройти, коли ласка? Вы опоздаете на усё. Позднились я, блин. Так, это хлопцев тут про центр поведем. Так. Начинаем наближаться. Генерала покинул походу. Мы так нікога не атруцілі. На жаль, забойцаў у нас няма яшчэ. Выбач, я думаў, што яны з самага пачатка гэтай агенты даступныя, але не. Яны, як апынулася, пазней будуць. Пагульне. Так, гэта не некраманты, гэта прызыў духа продка на дапамогу. Ну, вось розніца. Таму што шаманізм таксама вось у гэта можа ўдавацца. Толькі одно пытанне да даследаванняў, а куды яны павінны весці? У тым сэнсе, што карыстанне нябожчыкаў у навукі асэнсавана, але што вывучае некрамант? Як уздымаць мёртвых? Ну, глядзі, любая магія з пункта гледжання, ну, я говорю зараз пра ДНД, так? Але увозьмем, што сістэма ДНД працуе ў нашым сусвеце, так? То табе, каб разабрацца, як працуе пэўная магія, табе патрэбна эксперыментаваць. Бо даведацца нейкі новы падыход да таго, як гэта рабіць, напрыклад, выкарыстоўваць менш кампанентаў, як размаўляць больш эфектыўна з духамі, яшчэ што-небудзь, табе патрэбна эксперыментаваць. І гэта літаральна, ну, у ДНД гэта літаральна навуковая праца. Гэта, ну, проста магія навуковая такая. Ось. Так, ну, в прынцыпе, мы падзаціснулі іх, альбо самі сябе падзаціснулі, я яшчэ не ўпэўнены. Давайте подведем вот этот отряд еще ближе. Генерал тут будет внутри, але я его треба берегчи своего генерала. Парадоксы, подаецца, были заснаваны у 4-м годзе. Першы сёгун выходзіў у нулявым. Так? Так.
статы ёсць веліты. Веліты, вы можете разгарнуцца, калі ласка? Вось, дзякую вяліка. Веліты, што вы робіце? Назад, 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 назад. Сюды, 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 сюды. Забегайте. Веліты! Ёпарасоте! Бегайте. Так. Цудоўна. І зараз падмацаванне. Веліты адышлі. Вы разгарніцеся, калі ласка, не? Веліты падставіліся трошки. Але нормально, яшчэ жыць можна. Так нормальная такая, блин, оборона. Ну, у гэтых базовых юнитов, літаральна. Тут же няма генерала нейкага, гэта просто оборона города. Оп. Перамаглі іх генерала. І мораль просто знішчана адразу. Застаўся адзін атрад, які мы з усіх бакоў сціснем зараз. Ёсть. Перемога. А, блин, навошта я зараз это зрабіў? Ну ладно. Можна было просто націснуць скончыць бойку, каб не добіваць там уже 3 чалавек. Дякую усім, мы перамаглі. Мне падаецца, мы ў атрадзе генерала згубілі больш. Колькі мы? Мы нанеслі... Так, мы отправили 822 чалавекі ў бойку. Засталося 814, то бок мы згубілі 8 чалавек, так? Ворагі забілі, іх было 201, у 4 разы менш за нас, і яны забілі 6. Гэта значыць, што мы згубілі, як мінімум, мы згубілі 2 ад таго, што мы самі іх забілі. Ну, хутчэй за ўсё, страла не туды трапіла. То бок, калі б ля цябе прайшоў натоўп зомбі і шкілетаў, следуючых за нейкім мужиком у чорнай робе, цябе не абразіла, не зрабілася агідна. Мне хутчэй было бы просто пытанні былі бы санітарыі. Вось такія ў мяне пытанні бы ўзніклі. Ну, прайшоў мужик, ну так, трупы. Окей, калі на гэта было пагаднець, зноў жа, калі я буду ведаць, што кожны чалавек, кожны труп у гэтым атрадзе, скажем так, ён пагадзіўся на гэтую херню, то выключна яго праблема. Хутчэй за ўсё, у адзін будынак я бы за ім не пайшоў. Зноў жа, яно хутчэй за ўсё будзе вельмі смярдзець. Я бы дамовіўся, каб гэта можна, калі ласка, гэта не трымаць у горадзе, скажем так. Рабіце там у сваіх лабараторыях. Ось. На газоне прибирайте за своими зомби. Угу. Ось. Некрокомбинаты. Коллективные некрокомбинаты. Ось. Так, занять можно город, Каралис. Насельніцтва 935 человек. Можно отправить частку насельніцтва у рабство и заробить грошей. Грошей не той, каб шмат, калі шчыра. Але рабы патрэбныя, рабы прыносяць вельмі шмат грошай. Ну, насамрэч. Ну, яны вельмі моцны ресурс. Вось, таму пытанне. Але гэта запаволіць рост горада яшчэ. Адваротны бок у гэтай халеры. Я думаю, пакуль рабства, першыя гарады нам вельмі патрэбна рабства. Ага. Культурнае несупадзенне. Тут некаторыя будынкі, яны карфагенскія, і таму яны не настолькі эфектыўныя, бо яны не належаць нашай культуры. Так, а што я магу зрабіць? Будаўніцтва. Я магу пабудаваць сцяну, але сцяну я не магу пабудаваць, таму што... Ну, тэарэтычна магу пабудаваць сцяну, але не магу, таму што грошай. Добра. Насельніцтва. Людзей не хапае для таго, каб армію папоўніць. Ну, як бы армію папоўніць, да і халера з ім, мы застанемся ў гэтым горадзе. Пасядзім за гэтага нашага Вайбіуса Юліуса, які вайбіць сядзіць там сабе. Так. Падказкі, што лепей рабіць, халера з імі. Місію выканалі. 1000 дынарыяў нам далі.
Мы пачалі вайну з Карфагенам, але зноў жа гэтага пажадаў Сенат. Так. Блин. Мы ўсё яшчэ не настолькі крутыя, каб Сенат нас... мы занялі нейкае паседжанне ў Сенаце. Халера. Так, альянсы розныя, новае дзіцё нарадзілася, дыпламатыя. Халера з ім. Што ў нас яшчэ навіна? Будаўніцтва рознае. Адзначым усё як прачытанае, халера з ім. Таксама можна адзначыць. Так, і у нас быў вось ты, хлопча. Ён знайшоў горад, і гэта грэкі, па-моему, так? Тармон. А я не ў вайне з ім, не? Я не ў вайне з грэкамі. Гэта значыць, што я магу з імі гандляваць. Так, я магу? Вось. Гандаль. І жадаю інфармацыю па мапе ад іх і абмяняемся ведамі пра тэрыторыю. Прапанова. Яны жадаюць, каб мы кожны ход плацілі па 100 дынарыў ім. На працягу 4 хадоў, то бок 400 дынарыў. У прынцыпе, я магу сабе дазволіць гэта, а гандаль з імі мяне падмацуе. Давайце. Добра. Дамовіліся з грэкамі на гандаль. Гандлёвыя маршруты у нас пакуль няма. А чаму няма? Ён жа, як бы, можна даплыць сюды, не? Можна на наступным ходзе з'явіцца. Ну, ладно. Так. Дарэчы, цікава, як зразумець, што нябожчык быў атрыманы легальна. З серверамі яшчэ зразумела, але нават яны, калі пашкоджаны тавар ці нешта яшчэ, ніхто ж не зразумее, што ты яго скраў. А вось тут ужо пытанне, якраз такі... Тут, ведаеш, цэлая індустрыя можа быць таго, каб гэта было легальна. Ну, легалізацыі гэтай халеры. Тут ужо зусім, мне падаецца, калі такая штука з'явіцца раптоўна, ну, некраманта, то хутчэй за ўсё альбо знойдзецца шлях, як такое легалізаваць. Ну, каб гэта можна было зрабіць легальным, адзначаць там нейкія меры рабіць, альбо прыдумаць іх, альбо зноў жа гэта магія. Калі з'явілася такая магія, можа быць, ёсць нейкі, ведаеш, як счётчык Гейгера, так, лічыльнік Гейгера, то можа быць лічыльнік нейкі, альбо як у краме, як гэты самы тавары адзначаны магнітнай хернёй, так можа быць у костках там гэтых шкілетаў у цябе ёсць штрых-код, які нейкі прабіць які можна і даведацца, хто кім ён быў пры жыцці. Можа быць. Вось. З грэкамі праблема ў тым, што раней ці пазней Сенат так. Запатрабуе дапамагчы брутам і прыйдзецца з грэкамі разрываць адносіны. Ну, пакуль як ёсць. Ось наконт дзікай магіі. Зараз проста меркаванне трошкі закранаецца ў чаце. У сярод класаў у ДНД ёсць чарадзей, ну, сорсерер, давайте так. Гэта чарадзеі, якія не зусім кантралююць, скажем так, іх магія, яны яе атрымалі ў спадчыну. Ну, калі глобальна так гаварыць. Так? І гэта тыя, хто не вывучалі штосьці, каб рабіць заклёны. Яны проста атрымалі. І звычайна гэта можа адбыцца, ну, ад чагосьці рандомнага. Ну, то бок выпадковая нейкая падзея здарылася, і гэта не зусім кантралюемы працэс. Гэта не навучэнне, гэта проста яны адчуваюць, так, што яны, у іх атрымліваецца кантраляваць паляценне навокал іх без кантроля таго, як яны гэта робяць. Яны проста гэта робяць. Вось, якая ёсць праблема, якая ёсць штука. Там можна атрымаць гэта за розныя, ну, ёсць розныя падкласы у сорсерера. І адзін з падкласаў гэта дзікая магія. Дзікая магія гэта чарадзей, які літаральна атрымаў магію ад хаоса, абсалютна бескантрольнай энергіі. І справа ў тым, што калі яны робяць любыя заклёны, а гэта можа ланцужком зачапіць яшчэ, яны не кантраліруюць да канца сваю магію, і гэта можа вызваць эфекты, якія не чакаюць. Вось, эфекты могуць быць вельмі выпадковыя. Там літаральна гіганцкая табліца ў нешта 80 пунктаў 90.
па якой вы кідаеце, каб атрымаць розныя эфекты. І некаторыя эфекты просто ну нічога дрэннага, а некаторыя могуць вызываць там аднарога раптоўна на поле боя альбо нешта яшчэ. Чалавек жадаў зрабіць адно, але атрымаў нейкі мадыфікатар на гэта. Ну і гэтак далей. Пастарэць на 10 гадоў, адрасціць бараду, тэлепартнуцца ў іншыя планы існавання. Ну карацей, херня нейкая можа адбыцца. Вось. І увесь гэты працэс бескантрольны, ён як бы ёсць у механікі гульні. Так што калі вам цікава ў ДНД пагуляць за штосьці, ад чаго вы не ведаеце, чым гэта ўсё скончыцца, вельмі весела можна пабавіць час. Магія дзікаў, ось яна. Адны вывучаюць і цякаюць у галаве механізм магіі, а гэты проста націскаюць рандамайзер. Ну, нешта падобнае. Там ёсць усё яшчэ абмежаванні ў іх, яны ўсё яшчэ кантралююць гэта плюс-мінус. Хутчэй за ўсё яны атрымаюць эфект той, які жадаюць, але гэта не абавязкова будзе працаваць так, як яны гэтага жадаюць увогуле. Ось. У прынцыпе. Давайте яшчэ дамовімся. Давайте яго ганяць карацей далей. Ён даведаўся яшчэ вось праз гэтых македонцы, так? Македонцы. Давайте да македонцаў патопаем. З імі яшчэ будзем сувязі наладжваць. Трэба было, можа, з карфагенянамі спачатку пра мапы ў іх даведацца, якія ў іх ёсць. Ну, як ёсць. А я магу перабудаваць іх? Знішчыць будынак? Я ж не магу знішчыць дом губернатара і на гэтым скончыць. Мне патрэбна неяк перарабіць яго. Цікава. З іншага боку, у мяне ж няма грошай на гэта ўсё. На што я разлічваю. Ладно, давайте конец. Яны могуць забіць ворага вялізнай цукеркай. Цукеркай хаоса. Гэта залежыць ад таго, якую табліцу вы будзеце выкарыстоўваць. Тая табліца, якая па дэфолтных правілах, яна, ну, скажем так, яны ў 5-м выданні паспрабавалі зрабіць яе не настолькі адбітай, як раней, каб яна поўнасцю вам гульню не згарнула, ну, як бы мінімум мінус персанаж, і у самы адказны момант чалавек робіць зусім не тое, што хацелася б. Але вам нішто не перашкаджае знайсці любую табліцу дзікай магіі, бо тэхнічна дзікая магія можа быць чым заўгодна. Таму вы можете самі стварыць свой ліст, па якому вы будзеце кідаць. Вось. Галоўнае, каб ваш данжн-майстер гэта заапрувіл, вось і ўсё. І кідайце, укідвайцеся, рабіце любую херню, галоўнае, каб вам усім было весела. Так што... Мне падабаецца ідэя дзікай магіі, мне вельмі падабаецца таго, што ты не ведаеш, што ты атрымаеш у выніку, і гэта можа нечакана вельмі разгарнуць гісторыю у нечаканым напрамку, куды нават, ну, ніхто не ведае, куды гэта пойдзе. У гэтым і самая прыгажосць ДНД. Блін, яны там на вузкам перашэйку гэтым, яны не даюць мне прайсці. Давайте вось тут з македонцамі дамовімся. Так, заблакаваць порт карфагенскі. Добра, у мяне не так далёка знаходзіцца вось гэты флот. Заблакавалі карфагенян. Лейтенант, вы задаволены? Тут у нас будаўніцтва гандляра, ёсць усе есты. Еста гэта вось тут. І, у прынцыпе, у нас няма грошай на нешта іншае. Канец. Ну, добра. Яшчэ нейкія навіны. Блакаваны шлях. Ажаніўся у нас персонаж. Гаул. Варожы агент быў знойдзены і забіты. Так. Нашы ворагі паспрабавалі кагосьці... Гальскі агент быў знойдзены, які пролез у наш горад. Мы яго знайшлі і забілі. Цудоўна наша контрразведка працуе. Так. Уже смешна, але калі адыгрываеш персонажа, на іх месцы я б у жыцці не скарыстаўся такой лупнінай. Недарэнна, як пісталет з 360 стваламі, невядома ў які бок стрэліць. У гэтым, зноў жа, цудоўная рэч ДНД. Ты можаш быць чарадзеем, які баіцца выкарыстоўваць свае заклёны. Яго нужна ўсёй групай умаляць, каб ён гэта нахрен зрабіў. Гэта ж ачмурэнна. Ну, у сэнсе, што гэта робіць персонажа. Ну, калі ты лічыш, што такі персонаж не павінен нічога баіцца зрабіць заклёны, чаму не зрабіць такога персонажа?
У яго ёсць, можа быць, заклёны, якія вам вельмі патрэбныя, але ён просто так ён баіцца гэта рабіць. Ты можаш як гулец сам сабе правіла выдаць, напрыклад. Ён павінен прайсці нейкую праверку, напрыклад, сваёй мужнасці, каб адолець, каб пажадаць гэта зрабіць, напрыклад, у крытычнай сітуацыі. Ты можаш сам сабе гэта рабіць. Табе нішто не замінае. Такім чынам ты сам не ведаеш, што зробіць твой персанаж. Сенат задоволены, мы заблокавалі порт. Захапіць Патавіум. Наша армія ў Каралісе. Нам прыйдзецца як мінімум частку яе адправіць туды. У нас няма вольных, по-моему, людзей нават. А не, ёсць вольны чалавек. Глядзіце, у нас з'явілася некалькі новых персонажаў. Секундус Северус. Окей. Амулиус Юлиус. Окей. Кто з вас больш генерал? Ты? Не. Ты? Двоечка на генеральстве? Давайте яму тады. Накіруем частку арміі. Блин, мне ж... Здымаем блокаду Спарта тады. Але разгім. Нам трошки дапамоглі з грошыкамі, але нам патрэбна армію збіраць зараз ужо. У нас не столькі флотоў. А, не, пачакайце-ка, у нас ёсць новы флот. Ладно, тады... Ну, вось гэты флот адправім, памяняемся. Я возьму сюды, пасаджу армію. З большага, вось гэтых хлопцаў. 2 юніта пакіну ў горадзе. І гэтым юнітам прыплыву, высаджуся каля сябе. Гэты жа флот няхай прыплыве да берагу Сардініі і будзе тут знаходзіцца. Калі што, мне патрэбна будзе адбівацца ад набліжаючыхся карфагенян. ДНД з непрамым кіраваннем нейкі. Гэта па жаданню. Зноў жа, ну, як бы, калі падабаецца такое, то можна так рабіць. Мне падабаецца ідэя таго, што персанаж не зусім, калі я кантролюю персанажа, ён не зусім пад маім кантролем. То бок ён робіць тое, што ён бы зрабіў, а не тое, што я жадаю, каб ён зрабіў. Таму што ў яго ёсць свая матывацыя, у яго ёсць свае жаданні, ён бачыць сусвет такім-то, і яго рухае наперад нейкія сваё ўяўленне аб тым, якім свет павінен быць. Вось. І гэтыя жаданні могуць быць не супадаць з маімі. Я ДМ, мне прыходзіцца такім... Я кірую падонкамі час ад часу. Вельмі непрыемнымі персанажамі. Мне прыходзіцца аддзяляць свае жаданні ад жаданняў персанажа. Каб ён быў паўнамартасным незалежным персанажам, скажем так. Мне прыходзіцца гэта рабіць. З добрых навін мы ўжо гадзіну не нападалі ні на водны кіёск гандара германскага класу. О, мы на цэлы горад зараз нападаем. На цэлы горад кіёскаў. Абздаем. Мы зараз армію для гэтага перакідываем спецыяльна. Тут у нас яшчэ паднабралося яе яшчэ трошкі. Мы і іх возьмем з сабой. 3 арыі там ёсць. Вітаю, Нернерам. Ты пропусціў цэлую гіганцкую прамову пра ДНД. У нас сёння чат ДНД, гуляем, думаем пра Рымскую імперію. Вось у нас прыкладна такая камбінацыя сёння. Смог гэта агентура, ці то гальская, ці то германская. Дык, глядзіце, я-то выконваю, што жадае Сенат. Я зараз спрабую ад Сената атрымліваць грошыкі. Гэта моя асноўная матывацыя. Вось. Адзінае, што па грошыках я ўніз улятаю. Яно не настолькі добра атрымліваецца, як я думаў. Так. Тут ёсць гестаты. Давайте нашага Юліуса гэтага галоўнага пасадзім у горадзе. Тут у нас есть чэл, які можа прыняць кіраванне гэтым невялічкім горадам Сігестай. Лучнікаў я накірую ў сталіцу таксама. Давайте трошки вось ператасую войскі. Так. Гестаты і трыары. Трыары просто шкада, яны ж не ўдзельнічаюць у бойках, навошта яны ж вельмі моцныя юніты. Вось, я лепей гарадскую нейкую... Вось, гарадскіх гэтых. Накірую 2 юніта. Яны танныя? Во. Цудоўна. Адсюль забіраем 2 у сталіцу. Тут у нас не засталося абароны ніякай. Ну, як, у нас няма гарадской стражы тут.
А гарадская стража, ну, такі сабе парадак падтрымліваюць хутчэй. А. В принципе, конец хода. Так, вяртаючыся да некрамантаў, ці здольны яны вырабляць пачвар? Я нідзе бачыў, што яны быццам нешта ктулхападобнае ствараць здольнае ў ДНД. Там гэта самае Калдана, карацей, залежыць ад заклёнаў. Тут бойкі ў рэальным часе, так. Бойкі ў рэальным часе. Тут гульня падзелена на два кавалкі. У адным кавалку мы глобальнай стратэгіяй займаемся, а калі справа даходзіць да самой бойкі, мы ў рэал-тайм з актыўнай паўзай і паскарэннем з запавольваннем часу можам кіраваць сваімі войскамі. І што наогул па стварэнню пачварных істот? Зараз да гэтага вернемся. Калі мне не трэба думаць пра рымскую імперыю, пакуль я бачу, магу думаць пра некрамантыю. Як жа я цябе бадай злюбоваў некрамантыю? Ды не, гэта цікавая размова. Блін, я войскі не магу высадзіць. Ну ладно, прыйдзецца проста яшчэ адзін ход згубіць. Колькі ў мяне 9 хадоў, каб захапіць? Ну добра. Наконт стварэння пачвара. Пачвар можна ствараць рознымі спосабамі. Можна прызваць іх з іншага плану існавання. Можна ўзяць пад кантроль нейкіх пачвар. Большасць пачвар у сусвеце ДНД увогуле, скажем так, кананічна, створаны якраз такі чараўнікамі. Чараўнікі трошкі мудакі, скажем так, эксперыментуюць з рознай халеры, яны час ад часу атрымліваюць тыя рэзультаты, якія не вельмі чакаліся. Вось. Таму, у прынцыпе, там ёсць заклёны на стварэнне пачвар, скажем так, не на зусім стварэнне унікальнай пачвары, а хутчэй на стварэнне, напрыклад, големаў розных, на стварэнне яшчэ чагосьці. Ёсць артефактаў шмат якіх. Калі хочацца канкрэтна працэсаў ДНД стварэння пачвары самастойна, правілаў такіх не тое, каб ёсць, але я думаю, што калі ў цябе ёсць ідэя, як это можа працаваць у фантазійным сусвеце, гэта можна проста абмеркаваць з дэмам і зразумець, як ты можаш ствараць пачвар. Таму што геймплейныя механікі на гэта не робіцца, але нішто не забараняе эксперыментаваць з гэтым. ДНД якраз такі пра гэта. Падабаецца фантазія чагосьці, вы гэта нахрен робіце. Усё, вы абмежаваны толькі гэтым. Тут Рымская рэспубліка ці імперыя? Пакуль рэспубліка, але потым будзе імперыя. Калі б нам пашчасціць, то гэта будзе імперыя пад нашым кіраўніцтвам. Так, хвілінку, а што за іншы план існавання? Гэта як Oblivion у The Elder Scrolls? Так. У ДНД кананічна ёсць шмат планаў існавання, і ёсць пазітыўныя планы існавання, негатыўныя планы існавання, ёсць знешнія кола сусветаў дадатковых, ёсць мульцісусветы і гэтак далей. Гэта ўсё ў правілах і пры гэтым апісана, як паміж імі пераходзіць. Вось. Больш за то, ёсць істоты, якія палююць адначасова, выкарыстоўваючы сваю здольнасць скукнуць на, напрыклад, астральны план існавання і з яго атакаваць сваю ахвяру. Фазавыя павукі так працуюць, напрыклад. Фазавыя павукі ў ДНД, яны гэта павукі, якія пераходзяць на іншы план існавання, на астральны, з якога можна трошкі бачыць матэрыяльны план існавання, і з яго нападаюць на свае ахвяры. Яны карыстаюцца ім як сваёй, ну, скажем так, як нябачнасцю, можна такім чынам сказаць. Толькі яны не нябачныя, яны літаральна не існуюць у гэтым месцы, у гэты момант. На Героі 3 Армагеддон за конфлікс адпраўляецца 500, дзякуй вялікі. Там ёсць план існавання мёртвых. Ёсць негатыўны план існавання, які называецца Shadowfell, і тэхнічна ён план існавання мёртвых. Але ёсць складанасці. Усе планы існавання, акрамя матэрыяльнага, ну і элементальнага плана існавання, то яны, у прынцыпе, усе планы мёртвых. Толькі вось сусветы памёрлых у ДНД, яны адрозніваюцца ад нашага ўяўлення іх. Ты можаш у ДНД, калі ты памрэш у ДНД, ну, у Forgotten Realms, скажем так, у сусвеце, то твоя душа трапіць на план існавання мёртвых раней ці пазней. І там ты пачнеш сваё новае жыццё, як іншая істота. Твоя душа пераформіцца, пераўтварыцца ў нешта, што будзе адпавядаць таму месцу, якое ты, скажем, як ты ўяўляў сабе свой рай, не ведаю, альбо ад, што ты сабе ўяўляў, і вось туды ты і трапіш. І справа ў тым, што у адрозненне ад нашага варыянта, жывым туды нельга трапіць. Ну, акрамя гісторыі, напрыклад, грэкаў, так? Ну, нешта такое. У ДНД гэта кананічна, ты можаш проста туды трапіць. Заклёнамі, артефактамі, дамаўленнямі з істотамі магічнымі і гэтак далей. Ты можаш трапіць туды, проста трапіць.
Вось, і пры гэтым, ну, пахадзіць па гэтых сусветах усё нармальна. Яны як бы фізічныя. Пры гэтым у гэтых сусветах ёсць свае яшчэ істоты, якія ніколі не былі ў сусвеце жывых. Яны нарадзіліся ў сусвеце, ну, вось гэтым эфемерным, скажем так. Яны з самага пачатку там існавалі, і яны там ёсць. Анёлы, напрыклад, д'яблы, яны там былі заўсёды. Яны былі да таго, як яшчэ, ну, яны не з матэрыяльнага плана існавання прыйшлі. Яны там былі. Так, мне больш падабаецца рэспубліка. Атакуй галаў. Гэтым я і займаюся. Я зараз збіраю армію на гэта. Вось, моя армія пакрыху ёсць. Я зараз вось тут у мяне сядзіць яна аснова яе, і мы пойдзем на Патавію, таму што гэтага жадае сенат. Так, у нас реально был... У нас была серия... серия стрімов по Planescape Torment. И там падрабязна, там мы реально по гэтых планах існавання памёрлых ходзім. Planescape Torment, гульня у свеце D&D, у Forgotten Realms, яна літаральна вось про тое, што я зараз апісваў. І сюжэт там пабудаваны навакол гэтага, для таго, каб людзі разумелі, пра што ідзе гаворка, таму што там складана, там рэальна складана. І не ўсё ў гульне паказваецца, збольшага паказваецца, але недалёка не ўсё. І я рабіў такую спецыяльны стрым, у якім я расказваю, як гэта працуе. Вось, і ідзе, што якія адносіны паміж якімі групоўкамі, як гэта адбываецца. А як некраманты кіруюць ці ўзаемадзейнічаюць з гэтымі планамі, калі ўсё, што памірае, трапляе туды. Яны могуць, некраманты могуць размаўляць толькі з душамі, якія не трапілі яшчэ на іншы план існавання, а яны туды могуць не трапляць ад 10 хвілін да 1000 гадоў, як пашчасціць. Вось, гэта спецыяльнае месца для ДМа пакінута, каб ён мог прыняць рашэнне, як хутка гэта душа адышла ў іншы сусвет. Вось. Ну, мне падаецца, гэта спецыяльна не удакладняецца. Але глобальна, то так, яны туды трапляюць, некраманты ўзаемадзейнічаюць толькі з душамі, якія туды не трапілі. Вось, таму што калі душа рэфармуецца, яна забудзе на тое, што, ну, забудзецца, кім яна была раней. І ты ўжо не можаш ёй пагаварыць на тэмы, якія што там ён нарабіў пры жыцці. Акрамя асабістых выпадкаў, некаторыя людзі перад тым, як памерці, могуць накласць сабе нейкі пэўны заклёны, прыдумаць яшчэ нейкія абыходы гэтай праблемы. І могуць пакінуць сабе памяць сябе дагэтуль. Але, як я зразумеў, некаторыя вар'яцеюць за гэта, таму гэта не самая аптымальная штука. Так, давайте вось гэтага патэнцыйнага генерала. Тут ёсць яшчэ лепей генерал, наш лідар фракцыі. Давайте возьмем яго, ён ужо стары даволі. Давайте павядзем армію з ім, возьмем лучнікаў з сабой. Возьмем з сабой трыарыяў, то што яны дома сядзяць, правильно? Возьмем яшчэ гестаты, трыарыі, яшчэ трыарыі. Выйдзеце са мной. Так. Ну, і гэтых гестатаў, ну давайте іх. Хто там у нас цэлы жыве. Ось весь гэты рэгіён. Пакуль рана. Давайте падбярэмся бліжэй да іх, да галаў, і нападзем на іх. Так, навіны. Неактыўны дыпламат. Дзе ён там? Можна яго, калі ласка, паказаць, дзе ён? Дзе ён там знаходзіцца? Вось ты. Чаму ты не дайшоў? Мне патрэбна інфармацыя па мапе і гандаль. Вы жадаеце далучыцца? Добра, яны згодныя. Дзякую вам вялікі. Што ў нас па мапе? Яны ведаюць толькі пра свае тэрыторыі, а суседзі... Што-небудзь можа пра суседзяў хоць? Македонцы, вы чым займаліся ўвесь гэты час? Чаму вы нічога не ведаеце наконт сваіх суседзяў? Блін. Ну ладно, давайте тады за нашага дыпламата пойдзем да вады, і я тут... Мне патрэбна... Дзе ён там? Я ж не смогу сабе зараз флот яшчэ пабудаваць. Так, давайте возьмем гэтага і прыгонім флот сюды да нашага дыпламата і высадзім яго яшчэ дзе-небудзь. Так. Пакуль рана.
дайшлі амаль да патавіума. Engage the enemy. Пакуль усё яшчэ не хапаю. Тут дарог няма, галы ж дарогі не будуюць. Ну, калі будуюць, то зусім незначныя. І гэта мне перашкаджае зараз. Так. Мы перасеклі мяжу, гэта галам не падабаецца. Халера з імі. Не падабаецца, не падабаецца. Праблемы галаву. Маніус Юліус пасталеў. Добра. Будаўніцтва гатова. Мы па грошах нават уверх трошкі выпаўзлі. Трошкі. Я магу нешта тут. Тут грошай не хапае. Трэба рынкі розныя будаваць, каб грошкі зарабіць. Ну ладно. Зноў жа, грошай не хапае пакуль на гэта. Я спадзяюся, калі я выканую гэтае патрабаванне сената, у нас будзе іх будзе потым хапаць. Трэба зазірнуць у паселішча, у меня там агент ёсць свой, так? По-моему. Так же? У меня же есть там агент? Так, ёсць агент. Што у нас там ёсць? Там абароны амаль няма. Там ёсць толькі нашчадак фракцыі, які прыме кіраванне потым. І 2 атрады, ну, ваяроў просто. Ні халеры нікога там няма. Сцяна толькі ёсць, вось што мне не падабаецца. Begin the siege. Нам спатрэбіцца таран, нам у любым выпадку спатрэбіцца ён. Адзін. І застаемся ў асадзе. Нам прыйдзецца чакаць адзін ход, яны яшчэ могуць падмацаванне правесці. Так. Чэл неактыўны. Гэта паселішча неактыўнае. А што ў яго? Можна сцяну пабудаваць. Блін, ну навошта мне зараз сцяну там будаваць? У мяне грошай няма. І флот неактыўны. Ну і халера з ім. Так. Добра. Інфармацыі розныя. Нічога з гэтага нам не вельмі карысна. Паехалі наступны ход. Ці ёсць у Forgotten Realms славутыя некраманты? Векна Ацерерак, як мінімум. Ацерерак вядомы тым, што ён лічыцца, скажем так, архіліч архілічоў. Векна калісьці быў чалавекам-некрамантам, які стаў у выніку богам. Літаральна богам. Як сцяна, драўляны плот. Ну, куды ты паплыў? Не ты, спыніся, супакойся. Вось ты. Даплыві, калі ласка. Так, яго пасадзілі, давайте да егіпцян прыплывем. Мы же зможам з імі гандляваць, правильно? Яны далёка, ваяваць з імі пакуль няма сэнсу. Ідэальная цель для гандлю. Усе ад гэтага атрымаюць задавальненне, усе будуць задаволены. Так. Асада працягваецца. Галы амаль прыслалі яшчэ падмацаванне, але мы нападзем раней. І армія у нас больш. Зараз мы пачнем асаду, але перад тым, як мы гэта зробім, я... Так, працягвайце асаду. Я літаральна дойду на хвілінку, і мы працягнем.
Я спадзяюся, гук назад вярнуўся. Бо я зацішаў яго, зараз праверу. Так, вярнуўся. А хто такі ўвогуле богі ў Forgotten Realms? Яны раней усе былі смяротнымі? Не. Некаторыя проста з'явіліся як канцэпт. Ну, літаральна проста з'яўляецца нейкая рэч. І калі... Там складана, карацей. Богі могуць з'яўляцца з розных сродкаў. Яны могуць з'яўляцца ад таго, што зараз я стану пераключу. Вось, яны могуць з'яўляцца ад таго, проста як за канцэпта, просто таму, што людзі пачалі верыць у нейкую халеру. Вы пачалі верыць у макароннага монстра, у Forgotten Realms пачынаецца зараджацца макаронны монстр. Вось. Ёсць тыя, хто проста з'яўляюцца. Яны проста з'яўляюцца з ніадкуль і нікуды. Звычайна, самыя моцныя богі — гэта прадстаўленне нейкіх рэчаў, якія людзі вераць. Плюс яшчэ, калі, ну, то бок, сонца. Яны бачаць сонца, яны пачынаюць верыць у сонца, і ў гэтага з'яўляецца сіла, якая, ну, гэта пустэча, якую, скажем так, вялікая колькасць энергіі, сілы магічнай, якая накіравана ў астрал, скажем так. І гэтую нішу будзе нехта займаць. Возьме, хутчэй за ўсё, адказнасць за яе хтосьці з багоў, хто літаральна бліжэй за ўсё да гэтага. Альбо калі такога бога не існуе, ён створыцца. Вось, богі паміраюць толькі тады, калі не застаецца нікога, хто бы ў іх верыў. Вось тады яны паміраюць, і пры гэтым яны могуць ажыць назад, калі хтосьці пачынае зноў іх верыць і даведваецца, што яны існуюць. Вось, такая справа. Так, і калі нехта новы робіцца богам, там, на мясцовым Алімпе, хіба не ўзнікае варушняк? Варушняк там бясконцы, яны адзін аднаго спрабуюць заўсёды падставіць, аслабіць і гэтак далей. Там бясконцы Алімп адпачывае, карацей. Вось, свае кратасы ёсць, там ёсць забойства. Наконт містры, вось тое, што я гаварыў, багіня містра, я узгадаваў гэту крышачку, багіню магіі ўбівалі ўжо. Містра, гэта насамрэч багіня магіі ўжо другая, яна была дагэтуль іншай багіняй, якую забілі, яна развалілася на 2 багіні. Разумееце? Вось так і памёр бог баброў. Вы яго верыце? Вось і яно. Ось, так што там, ну, там свой варушняк, гэта свая цікавая тэма. На жаль, я не супер ведаю, хто там каму, які бог, што павінен. Сур'ёзна, я не памятаю проста. І я не настолькі быў гэтым заўсёды зацікаўлены, але гэта, скажем так, калі вам прыйдзе ў галаву любая мясарубка паміж багамі, вось яны там гэта ўжо некалькі разоў гэта рабілі. Вось. Ну што, пачынае напад. У нас асада. Мы за сезон 1, то бок за паўгады. Нагадваю, тут кожны ход гэта паўгады. Не нагадваю, я вам гэтага не гаварыў, як вам магу это нагадаць, так? Мы падрыхтавалі за паўгады сабе таран, якім мы будзем прабіваць браму, бо там у гэтага паселішча ёсць невялічкая сцяна. Абароны там аніякай няма ў гэтага горада, таму нам усё будзе даволі проста. Можна сказаць, што мы будзем нападаць ноччу, але нам плюсаў ад гэтага ніякіх няма. Хто стварыў забытае каралеўства, калі богі створаны людзьмі? У сусвеце ДНД няма такога, як ёсць момант стварэння. Ну, там у рознага... Зараз я... Ну, вось Цитруса парэзалі, і яго печань падказвала ім, што сёння будзе добры дзень для бойкі. Цудоўна. To preserve the town and its people. Those fools have never fought against me before. I hope to give them a nasty surprise. I want to see blood. I want to bathe in their blood. I want to bathe in their blood for a week. Now, kill them all! Крыважэрны наш генерал. Вось. Наконт стварэння. В залежнасці ад сусвета, канкрэтна Forgotten Realms, па-мойму, хтосьці стварыў канкрэтна. Быў бог, які стварыў Forgotten Realms. Зараз не цытуйце мяне за гэта, бо я не памятаю. Гэтага я вам дакладна не скажу. Глобальна, залежыць ад сусвета. І справа ў тым, што адначасова ДНД гэта мульцісусвет. Ён заўсёды мульцісусвет. Любы сусвет, які вы прыдумаеце, ён частка ДНД, ён кананічны. За кожным сталом людзі прыдумваюць новыя свае сусветы, якія яны з'яўляюцца часткай ДНД, яны кананічныя у любым выпадку. Нават калі вы береце ў існуючы сусвет, замяняеце яго, гэта правіла гульні. Любы сусвет створаны, ён кананічны.
нават калі ён амаль такі ж, як нейкі там прыдуманы Forgotten Realms, ён усё роўна кананічны. Тое, што у вас за сталом, гэта канон. Вось, і гэтых сусветаў, мульцісусветнасці яна як бы адразу ў дызайне. І атрымліваецца, што калі нейкія матэрыяльныя сусветы былі створаны багамі, які дзесьці там існаваў, просто сам па сабе ў пустэчы, то іншы сусвет матэрыяльны мог зарадзіцца спачатку, а потым людзі пачалі верыць у Бога. Ну, гэта ўсё яшчэ канон, абодва варыянты канон, таму што ёсць мульцісусвет. У сэнсе таго, што міры мёртвых, яны будуць, ну, плюс-мінус аднолькавыя, але вось матэрыяльныя сусветы могуць адрозніцца як загодна. Вось. Што значыць Бог адказваецца за штосьці? Ён сонейкам і месцам кіруе, ці нейкае благословенне дае? Зноў жа залежнасці ад сусвета. У некаторых выпадках гэта літаральна па небу ляціць Бог. Ну, то бок, як ведаеце, як Ра там падымаецца на адным баку і пачынае свой падарожжа скрозь дзень, каб зайсці на іншым баку там на захадзе, так? То бок гэта можа быць кананічным, зноў жа, говорю, ад сусвета залежыць. Вось. Богі, некаторыя богі адказваюць за штосьці, і людзі пакланяюцца ім за гэта. Пры гэтым гэты Бог можа быць заменены праз некаторы час іншым Богам. І ў тым жа самым сусвеце. Напрыклад, пэўны Бог ад таго, што ён памрэ, можа памерці сонца. Альбо можа не памерці і з'явіцца яшчэ адзін Бог, які будзе адказаны за гэтае жа сонца. І сонца застанецца існаваць. Таму што ўжо папярэдні Бог яго стварыў, людзі ўжо пакланяюцца, і чамусьці яны працягваюць пакланяцца, правільна? А энергія з'яўляецца гэтая, ну, скажем так, магічная. Наконт увогуле рэлігійнай энергіі, да асабістая трошкі магія рэлігійная працуе па-іншаму. Я апісваў вам пляценне, а яна трошкі па-свойму. Яна на цудах працуе. Вось. Ось, так што, ну, тут шмат варыянтаў. Так, у нас ёсць таран, яго трэба прымяніць, так? Мы можам прымяніць таран як у браму, так і не абавязкова да брамы ісці, каб прымяніць наш таран. Можам узяць і прабіцца скрозь вось тут, мне падаецца. Я толькі не памятаю, гэта так працуе ў Rim Total War. Я ж магу выкарыстаць таран просто на сцяне. Я просто не жадаю перасоўваць свае войскі, давайте ўсё ж такі праз браму пойдзем, а? Тым больш, што тут не выглядае, што ёсць абарончыя гэтыя самыя. Не так шмат абарончых сістэм. Так, вось ты. Таран будзе тут. Гэта мы размяшаем войскі да яшчэ атакі. Я іх трошкі скампаную, просто бліжэй, каб не занадта блізка былі. Я тут бачу, у нас дакладна ёсць лучнікі. Трыарыяў у нас на самом же даволі мала вось гэтых у тарана. Я спадзяюся, ім балюча не будзе. А давайте замест трыарыяў за таран паставім трыарыі занадта крутыя. Трэба паставіць кагосьці папрасцей. Гестанты, каля ласка. Вось вы будзеце каля тарана. Веліты, вас тоже у мяне толькі адзін атрант, іх не шмат. Трыарыі, гестанты. Ну, у прынцыпе, у мяне не толькі шмат разнастайнасці, у мяне ёсць лучнікі, што цудоўна. У мяне ёсць трыарыі, ёсць гестанты і веліты. Лучнікі няхай тут будуць. Генерал просто будзе ў цэнтры, мы не ждаем, каб генералу хоць што-небудзь нашкодзіла. Так, хто ў іх там ёсць? Мы бачым толькі адзін атрад і ў цэнтры ў самым. Больш нічога мы не ведаем дакладна. А, вось два атрады. Добра. Яны адыходзяць зараз. Так, таран пойдзе першы. Я падпушчу бліжэй лучнікаў. Няхай яны застрэльваюць, пакуль магчымасць ёсць. Вось тут. Астатнія няхай будуць далёка стаяць, таму што яны, хутчэй за ўсё, не адчыняць браму для таго, каб атакаваць гэтых гестатаў, бо іх ворагаў недастаткова. Вось, таму я скарыстаюся гэтым, буду застрэльваць іх з дыстанцыі і будзем прыбівацца проста скрозь таран. Скрозь браму тарана будем прыбівацца. Тады навошта камусьці смертнаму рабіцца Богам? Акрамя бессмяротнасці не выглядае, быццам там ёсць нешта, акрамя працы з паслядоўнікамі. Не, яно дае табе яшчэ, ну, акрамя бессмяротнасці, што сам па сабе неблагая ўзнагарода, а ты можаш яшчэ карыстацца энергіяй паслядоўнікаў. Паслядоўнікі робяць цябе мацней. Чым больш у цябе паслядоўнікаў і чым больш яны табе адданыя, гэта вельмі важна, іх фанатычнасць вельмі ўплывае на тое, колькі ты атрымліваеш сілы. Ты можаш станавіцца ўсё мацней і ўздымацца на Алімпіі мясцовай. Але ж бессмяротнасці можна дасягнуць, як я зразумеў, і без перакваліфікацыі Бога. Быць бастовом — гэта адзін з варыянтаў бессмяротнасці. І хто верыць у Бога Ліча? Іншыя некраманты? Так. Ён для іх прыклад, скажем так. Плюс яшчэ, ведаеце, якая справа? Ёсць
боги злыя, так? Літаральна просто вар'яты поўныя. У іх не шмат паслядоўнікаў, але яны моцныя і часамі мацней. Там яшчэ пра каралеўства ўвогуле багоў трэба гаварыць. Ну, як пра іх месца існавання, так? О, застрэльваем. Бачыце, яны зараз адыдуць ад брамы, у нас будзе больш вольны заход. Тады. Давайте адціснем іх яшчэ нашымі лучнікамі. Я вось сюды іх падстаўлю. Падыходзіць? Пачынаем прабівацца. Our soldiers are at the gates. Now they must batter a way through. А лучники что, и еще не вернулись? Давайте бежать. Я думал купить. Мне же войски не застреливают по выгляде. Зараз я поговорим яшчэ на ДНД, я только проб'юся як мінімум сюди. На жаль, у мяне не будзе зручнага моманту для манёўраў падставіць адны войскі под другие. Гестатаў бліжэй вот отряд. Два отряды. Нехай бліжэй будуть. Дык вось, калі ты становішся богам, ты можаш таксама яшчэ у сусвеце памёрлых можна ствараць месцы з нічога, ну, з наваколля, яны не зусім працуюць па звычайных правілах. І ты можаш атрымаць сабе літаральна тваю мару таго, што ты сабе ўяўляеш. Галоўнае, пакуль у цябе ёсць паслядоўнік, так? А такой суперздольнасці, ну, шмат хто звар'яцее, так? Робіш што табе заўгодна, ты ж бог і ўсё ж такі, так? І атрымліваецца. Я, пачынаў яшчэ адно. Хто верыць на конт бога ліча? На конт вар'ятаў, увогуле, багоў вар'ятаў. Ёсць, прабіліся. Бярем, запускаем гэтых трох, пакуль. Давай, заходь он там. Адправім яшчэ гэтых хлопцаў. Гэта яшчэ гестаты. У прынцыпе, мы ўсё вырашым аднімі гестатамі. Я трыарыум, шкада трошкі, яны доўга трэніруюцца. Ветэраны ўсё ж такі. І нам зараз няма чым папаўняць атрады трыарыў. Трыарыў нам выдалі, але у нас няма казармаў, у якіх мы можам трэніраваць іх. То бок, атрымліваецца, мы... Кожны згублены трыары, як я бачу, у нас з папярэдняй бойкі новых трыарыў не з'явілася. Гэта праблема. Вось. Ну і карацей, атрымліваецца, што як працуе яшчэ энергія. Фанатычнасць вельмі уплывае. Калі у вас ёсць адданыя фанатыкі, якія абсалютна адбітыя на галаву, якія робяць крывавыя ахвяры, прыносяць вам крывавыя ахвяры, вы можете быць памоцы такія ж, як і бог, якому пакланяецца паўз сусвета. І у вас можа быць паслядоўнікаў усяго некалькі соцень. Гэта наконт гэтых самых, як на Baldur's Gate называецца, 3 гэтых бога, якія там ёсць. У іх не толькі шмат паслядоўнікаў. Ну, там яны згадваюцца, богі смерці. Вось. У іх не толькі да халеры паслядоўнікаў. Але ж, яны ўсе такія вар'яты, што, у прынцыпе, яны кампенсуюць толькі сваім вар'яцтвам і адданасцю і гэтым ахвярапрынашэннем яны кампенсуюць недахоп колькасці. Вось. Такая вось справа. Так што, ў прынцыпе, з багамі лічоў, з-за таго, што шмат якія лічы ўвогуле ім пофіг на сродкі, як працаваць, яны гатовы на ўсё, каб атрымаць дапамогі ад свайго бога, які можа быць дапамагчы ў іх справе лічовай. Разумееце, так? Ты бы, ну, хацелася б, каб табе самы дасведчаны ліч дапамог табе ў твоей лічовай справе, правильно? Так. Ад Пратчета ўвогуле стваральнікі Гарі Гайгакс, скажем так, ствараў ДНД у час, калі Пратчет, ну, літаральна пісаў свае кнігі. Таму, у прынцыпе, там... Я не ўпэўнены, што на каго ўплывала, я вам не падскажу, таму што я не настолькі цікавіўся гісторыяй ДНД, але мне падаецца, там усё адразу. Мне падаецца, і Тэры Пратчет паўплываў, і ДНД паўплываў, можа быць, паўплываў на Тэры Пратчет. Я не ўпэўнены. Гэта вы можете, мне падаецца, лепей сваё асабістае даследаванне на такое там зрабіць. Давайте туды накіруем яшчэ нашага генерала ўсё ж такі. А то што ён тут стаіць? Флавіус Юліус. Бо, у прынцыпе, тут гестатаў столькі, што яны проста і самі разбяруцца. Я толькі ў падтрымку правяду яшчэ. Вось.
Концепція створення богов відома, бо черепашки з бла-бла-бла. Так, Баал, Меркул і Бейл. Ось яны прыклад таго, калі ў цябе амаль няма паслядоўнікаў, але ты але яны настолькі адбітыя, што ў прынцыпе вы па эмоцыі не уступаеце. Баал той же там, ён такі ж па эмоцыі ў прынцыпе, як і які-небудзь там, не ведаю, Зеус. Ну, незначна слабей. Альбо Містра. Так, ворожага генерала мы перамаглі. Enemy general with fear. А ён быў, нагадваю, мы толькі што забілі персанажа, які быў нашчадкам усіх галаў. Ён сын караля мясцовага. Да, уяўляеце, як у іх мараль паляцела ўніз? Я свайго генерала толькі адвяду. Тут проста губляць яго толькі буду. Не трэба рызыкаваць ім. Ён усё ж такі лідар маёй фракцыі. Ну, літаральна у нас зараз лідар фракцыі змагаецца на поле бою. Я магу яго вызначыць і ўсіх? Ён. Тут вас выглядае больш за ўсё як генерал. Вось гэты хлопец. О, барадаты. А можете неяк выстроіцца так, каб быць больш карыснымі, а? А то вы неяк сталі странна. Вельмі дзіўна. Дакладна ведаю, што Пратчет гуляў у TS Oblivion. І адна з апошніх кніг з той гульні. Мне падаецца, я недастаткова Пратчета чытаў. Мне падаецца, гэта моя самая вялікая прапушчаная серыя кніг. Пратчет увогуле самы прапушчаны мой аўтар. Які увогуле у мяне трапляе 100%, але, блін, вось не трапляліся мне яго кнігі. Ну, вось не было ў мяне паблізу ніякіх. Вось, таму я іх і прапусціў. Калі я нават нешта чытаў яго, я не ўпэўнены, што я ведаў, што гэта, ну, для мяне перапрашчыць нічога тады не гаварыў. Я толькі ва ўніверсітэце пра яго існаванне даведаўся. Вы разумелі, наколькі паўзнае пра яго даведаўся. Так, амаль дадавілі. Я дакладна ведаю, што, па-мойму, ад Пратчета ўзята сістэма заклёнаў. Ну, у ДНД. Яна вось літаральна ўзята з яго, па-мойму, плоскага міра, так называецца серыя. Вось гэта 100%. Гэта ўзгадваецца не адзін і не два разы. Ідэя ўзятая адтуль. Проста прапрацаваная дакладна. Канцэпцыя стварэння заклёнаў ўзята ўсё. Кніг да халеры, нават серый кніг да халеры, але мне больш першыя падабаюцца. Ну, вось я кажу, я шкада, але мне вось, ведаеце, бывае такое, просто вось, ну, не трапляла. Вось так, я так нават серыямі гуліны нейкі вядомы. Вось Legacy of Kain, напрыклад. Даволі вядомая серыя гулін. Я пра яе даведаўся вельмі позна. Я таксама ва ўніверсітэце пра яе даведаўся. Нават у другой палове ўніверсітэта. Вось. Заўтра я буду гуляць... Не, я даведаўся раней, у мяне быў Бладоман другі, і я вырашыў, што... Ну, я такі думаў, што, ну, падумаеш, нейкі Бладоман другі, я ж не ведаў, што там цэлая серыя гульн. Я думаў, што гэта, ну, там две часткі гульні тады, але Бладоман другі, насамрэч, чацвёртая частка ў серыі. Вось, я думаў, што гэта другая частка. І пра серыю я не ведаў, я думаў, што гэта там, ну, адна-дзве гульні, ўсё. Вось. Заўтра буду гуляць у Браму Малдура і перачытваць Пратчета. На трындзелі сёння пра пачалі з некрамантаў. Так, глядзім. У нас 1057 салдатаў прыйшло ў бойку. 269 байцоў яны забілі. То бок усіх, хто быў у варожай арміі, яны забілі. Засталося у нас 937 чалавек. Ну, у прынцыпе, мы згубілі трошкі больш за сотню. Няблага. Але ўсё роўна неяк неэфектыўна атрымліваецца. Мы з арміяй у 1000 чалавек прыйшлі, згубілі 100 чалавек, калі забівалі 250. Ну, па лічбачках непрыемна трошкі.
Так, я не ўпэўнены, што там была нейкая сістэма магіі. Памятаю, што Рынсвінд не мог вучыць заклёнам, таму што нейкі заклён на стварэнне сусвету сяліўся ў яго галаве. Зноў жа, я ж, як той чалавек, які не чытаў, той і, ну, я ведаю, што ад Пратчета з нейкай яго кнігі дакладна ўзялі сістэму заклёнаў. Зараз, калі вызначыць, што насамрэч не ў Пратчета, я вельмі выбачаюся, але мне падавалася, што ў яго. Вось. Я толькі зараз уважу на гадзіннік паглядзеў. Зараз мы ўжо больш за 3 гадзіны трэндзім за некрамантаю ДНД. Вось. Думаем пра Рымскую імперыю і трэндзім за некрамантаю за ДНД. Так атрымліваецца. Давайте вырашым, што з гэтым паселішчам рабіць. Мы можам яго заняць, атрымаць сабе 534 дынарыя, што да халера насамрэч. Вось. Тут шмат насельніцтва вялікае ў гэтага паселішча. 5700. Мы можам адправіць іх у рабства, забіваць я іх не жадаю, мне не настолькі патрэбны грошай, і я не жадаю расціць гэтае паселішча з нуля. Таму альбо рабства, альбо заняць яго. Заняць, мне падаецца, пакуль самае аптымальнае, бо і злаваць галаў не вельмі хочацца, калі шчыра. Давайте просто займем паселішча, затрымаем свае дынарыі, а у рабства адпраўляць не будзем. Вось. Мы занялі гэты горад. Сцены там, хутчэй за ўсё, трошкі пашкоджаны, мы ж там вынеслі сцяну. Правильно. Ось, давайте абярем каваль, дарогі, 100% дарогі. Нахрен гэта ўсё, дарогі нашы ўсё. У гэтым жа паселішчы мы можам трэніраваць хандляра. Угу. Хандляра было бы неблага пабудаваць. Таму што гэта новая сістэма, нейкая механіка з гандлем, трэба яе, можа, нешта рабіць. Ну, добра, давайте я захаваю гульню. У нас будзе тут просто няхай Roman Empire. Добра. А я зараз паглядзім, хто у нас чым займаецца, і я буду перадаваць вас далей. Я мог бы зараз по приколдесу ральнуть, показаць вам кола. О, давайте так і зробім. Давайте перад тым, як мы сёння скончым. Я закину, я зараз реально проэкспериментую. Я паспрабую запусціць рулетку на гэтую самую. На тое, што мы пагуляем на наступным тыдні. Я не ведаю яшчэ, які дзень я абяру. Хутчэй за ўсё гэта будзе аўторак, але толькі тады, калі мы Legacy of Kain скончым у панядзелак. Ну, то бок я жадаю скончыць Legacy of Kain і потым пагуляць у штосьці. Пры гэтым я жадаю даць сабе часу падрыхтавацца. Так? Зараз я бяру, заходжу ў свайго бота, у мяне спецыяльна падрыхтаваныя даныя па нашаму галасаванню. Я забіраю самае апошняе, ужо забраў. Тое, што вы нават зараз закінеце, ўжо там не будзе. Я возьму, зараз вам усё пакажу. По-моему, так, пікервью. Літаральна пакажу, як гэта выглядае. Так, пераключымся на іншы сродак. Дзе там мы? Вось оно коло. Так. Усе мяўкаюць увесь стрым 90%. Зараз пабачыце, як гэта выглядае. Зараз. У прынцыпе, павінна быць. Вы павінны чуць гук. Ну, просто яго зараз няма у... Ой! Блин, тапнуўся не туды. Выбачаюся. Ну і мне глуханула больш. Вось, гэтага кола я ўжо падрыхтаваў даныя, яны ўжо ў нас ёсць. Бярэм, прымяняем наш спіс. А дзе гэты? Так, не, ачышчаем. Нешта не то адбылося. Я зараз ну, я ўжо рабіў гэта, але... Так? А чаму яно ўвагу не ўспрымае? Узгадаў, вось так. Вось патрэбна ўключыць, апынулася. Вось. Дадаем, вось зараз працуе. Бачыце, у нас атрымліваецца, што тая гульня, якая мае больш пунктаў, у яе больш верагоднасць. Але, як вы бачыце, яно не настолькі мацней больш становіцца, так? Я возьму зараз, ператасую усе гэтыя варыянты. Давайте выкінем тыя, якія мы дакладна не будуць. Менск нам не патрэбны. Правильно? Дворф романтик не існуе. Не, давайте я ведаю, я магу нейкую гульню пра дворфаў просто запусціць, так? Пакідаем. Дакладна, Lucky Tower, няхай усё гэта будзе.
Як перакладаць гульню стрым? На яго патрэбна падрыхтавацца, таму давайте яго выключу, бо ў сярэдзіне тыдня я не гатовы яго гэтым займацца. Camp Unreal Tournament не, таксама не атрымаецца. Увесь стрым усе мэўкаюць, ну, вы бачыце, і што я з гэтым буду рабіць? Вось, анекдоты таксама доўгая падрыхтоўка. Я, зноў жа, я абіраю сабе гульню, мы зараз абярем сабе гульню на аўторак. Гэта будзе, яна будзе залічана як пераможца. Дайс і Камаз таксама сюды не пайдуць. Дайс і Малантка таксама не падыдуць. Котлеткі таксама, бо таксама рыхтавацца патрэбна. І вось ён наш спіс, так? Глядзіце, якая справа. Бярэм зараз. Мне бы музычку якую яшчэ на фон паставіць, але я на гэта не рыхтаваўся. З вялікіх таксама скінь. Не-не-не, вялікія таксама застаюцца. Ну, і ўсё застаецца... Яно жудасна. Давай якое колер можам абраць. Так, вось такі. Ну, прамянім? Вось такое? Не, нешта не тое. Вось так, плюс-мінус. Дык вось, зараз я яшчэ іх ператасую. Яны ператасаваліся неяк выпадкова. Там есть, як вы бачыце, некаторыя варыянты, якія зусім там трошачкі там зусім незаўважна ёсць. Але нават яны могуць выпасць. Гульня Don't Starve... вось, не выкінуў. Бо зноў жа падрыхтоўка для гэтага патрэбна. Всё, мне падаецца нармальна. Ну, астатняе выглядае добра. Дык вось, яно ў нас ператасавана, я яшчэ пару разоў націсну. Якая гульня пераможа зараз, у тую мы будзем гуляць у аўторак, хутчэй за ўсе. Я гаварыць умею. Хутчэй за ўсё мы будзем гуляць у яе. Зноў жа, калі не будзе нейкіх тэхнічных праблем альбо нешта такое, бо я зараз эксперыментую. Так, зараз тут рэклама панавылазіла. Вось. Спрабуем. Я адзначу яе як пераможцу. Балы за яе таксама выкінуцца. Гэта будзе паўнавартасны стрым. Гэта як пятнічны стрым, толькі ў аўторак. Вось. Ён будзе, я паспрабую зрабіць яго на 3 гадзіны, зноў жа, можа быць, перанясу на сераду. Гэта мы эксперыментуем. Нічога абяцаць не магу, але збольшага, ну, план такі. Спрабуем. Усе падрыхтаваліся? Падрыхтаваліся. Паехалі. Пераможца Dreamfall The Longest Journey. Яна мела больш за ўсё балаў, і яна перамагае. Зараз я адзначу сабе як пераможцай. Бяру, іду ў спіс пераможцаў. Дадаю у спіс наш Dreamfall The Longest Journey. The Longest Journey. І зараз я гэта раблю рукамі. Перамагла яна з 50 000. І перамагла сёння. Я магу гэта просто дадаць у спіс? Я павінен дадаць вось так. Я павінен дадаць сённяшнюю дату. Сённяшняя дата у нас. Я сабе спецыяльна, каб потым можна было ў гэтым арыентавацца ва ўсім. Таму 31-га. Так. У 20:22:00. Скажем так, прыблізна. Ёсць, дадаў. У прынцыпе, яно павінна ўсё быць у парадку, так. Я спадзяюся, я ўсё правільна зрабіў. А зараз я адноўлю спіс лідараў у нас. Гэта літаральна перамога. Так, у яе было больш за ўсё балу. Шчыра скажу, упершыню я раляў гэты спінер і правяраў, як оно выпадае. Вось. Перамог той, хто мусіў быць у пятніцу. Ну, глядзі, такая справа, што у мяне ўпершыню зараз, за ўвесь гэты час, перамагла гульня, якая у топ-3 увогуле. Дагэтуль такія не перамагалі. Зараз я пагляджу, спіс у нас аднавіўся ці не аднавіўся? Спіс ты мне скажы, калі ласка. Так, мне падаецца, спіс аднавіўся. Вось, гэта гульня павінна была перамагчы ў пятніцу, але такім чынам у нас спіс пакрыху вызваляецца. Нават у гэтым варыянце ёсць верагоднасць у гулін, якія ўнізе спіса, яны ўсё роўна могуць перамагчы. Так, у гэты раз перамагла літаральна нумар 1. Але я кажу, я разоў 10-15 запускаў гэты спінер, топ-3 нават не трапляў ні разу.
Раза 4 мне трапілі гульні па менш за 1000. Вось такое. Так што гэта рэальна рандом. Яно як выпадае, я на гэта не толькі выплываю. Як ёсць. Так? Добренька. Давайте я бяру, гляджу, хто у нас чым займаецца. У аўторак пагуляем у Dreamfall The Longest Journey. Галасаванне гэта ўсё не адмяняе. Вы ўсё яшчэ можете галасаваць за гульні, як вы жадаеце. У чацвер мы ў дакладны час будзем браць гульню, якая ў топ-1, і будзем гуляць у яе. Зараз, дзякуючы палепшанаму боту, я магу рабіць вось такія рэчы з галасаваннем. Усё цудоўна. Было весела, цікава. Цудоўна, гэта самае галоўнае. Добренька, глядзім, хто ў нас гатовы прыняць рэйд ад рымскіх легіянераў. Так, Twitch, кажы ка мне. Шагрэль зараз у размовах, Ватафака у сквад, Тодді in Sound Mind гуляе, Nine Ravens малюе, а Дед Максим у Сноураннеры. Ва ўторак стрым будзе днём, ва ўторак будзе стрым увечары. Пакуль што, стрымы не пераносяцца на раніцу, але яны ў бліжэйшы час дзесьці перанясуцца. Я паспрабую вас папярэдзіць да таго моманту, як гэта адбудзецца, але зноў жа, гэта ўсё залежыць не ад мяне. Гэта дакладна стане, але я паспрабую для вас гэта хоць плюс-мінус так пераходным зрабіць. Вось. Добраненька. Дайце-ка падумаць, на каго. На Nine Ravens'а мы недавно кідалі. На Шагрэлі таксама недавно кідалі. На Деда Максіма яго просто не заходзіў нейкі пэўны час. А Тодді... на Тодді мы літаральна недавно кідалі. Можа быць, да, Ватафакі. Блін, каго? Добра, мы ў стратэгію гулялі, так? Давайте паспрабуем. Хто-небудзь што-небудзь падобным займаецца? Тодді у гэтым самым, у хорары, малюнкі, машыны і чатка. Блін. У мяне і рулетка. Ды рулетку трэба налажваць. Так. Добра. А давайте реально... А давайте до Деда Максима, вось. Мы до яго не заходзілі даволі даўно. Давайте, ён там зараз машынкі ганяе. Мы зараз, рымскія легіянеры дапамогуць яму машыну гнаць. Вось. Добрага вам вечара, добрых вам выходных. Мы бачымся з вами у панядзелак на Legacy of Kain. Defiance, мы будем допраходзіць яго. Я спадзяюся, ён там прыкладна 10 скончыцца. Калі ён скончыцца, то аўторак мы будзем гуляць у Dreamfall The Longest Journey. Калі ён чамусьці не скончыцца, то там паглядзім. Можа быць, я просто ў сераду яго пагуляю. Просто мне так уже хацела, я думаў, што я яго яшчэ учора скончу. Ось. Ну, добраненька. Паляцелі да Деда Максіма, ён нас не чакае, прылятаем да яго.